Вітаю усіх. Зараз починаємо. Зараз усе буде. Вітаю. Гук подається у порядку. Гульня у нас есть. Так, усе на месте. Усе на месте. Вітанки. Вітаю. Что у нас сегодня? Сегодня у нас Hollow Knight. Мы далее протягиваем серию по Hollow Knight, и мы будем его проходить полностью. И мне так подобается, что я думаю, мы будем добивать навод. Тут есть типу концовку, якую ви хутчэй за ўсё атрымаеце, калі праходзіце просто так. Ну, мне так падлумачылі. Я зараз перадаю словы іншых людзей. Я не ведаю канцовак. Для мяне гэта сляпое праходжанне. Я літаральна хоць і схапіў трошкі спойлераў, але не шмат. Вось. Собіраўся распавесці гісторыю пра в'етнамскіх перакладчыкаў. Добра, што нагадала, да гэтага яшчэ вернемся. Дык вось, будзем праходзіць полностью пры гэтым на ўсе канцоўкі, якія ёсць, нават калі яны душныя будуць, таму што мне, калі мы хутка вельмі зараз закрыем, скажем так, асноўную канцоўку, мне будзе мала. Ну, калі гэта адбудзецца занадта хутка, мне будзе хацецца яшчэ, мне не хапае. Вось, Hollow Knight даволі весёлы, і чым далей, чым больш тебе здольнасцей, тым весялей у яе гуляць шчыра. У пачатку самае сумнае. Вось, добраненька. Вітаю, Юджин, вітаю, Аригана. Глядзіце, Пра в'етнамскіх перакладчыкаў нагадайце трошкі пазней, добра? Я зараз буду пачынаць паглыбляцца і ўжо тады буду расказваць. Зараз дайце вадзічкі яшчэ пап'ю. Паехалі, у нас 40 гадзін, дарэчы, на гэтым захаванні. Іх там менш, насамрэч, я бы спакойна 4-5 гадзін прыбіраў адтуль, таму што я літаральна пакідаў гульню і не заўважаў, яна там вісела. Я не ведаю колькі, так што, ў прынцыпе, даволі шчыра. Хаця, самае правільнае было б па стрымах глядзець. У нас пераможна так, давайте. Планаванне. У нас білд яшчэ цікавы такі, на тое, каб забіць не кранаючы ворага. Так, дзе мы? Мы знаходзімся вось тут. Вось на гэтай лаўцы. Компаса пакуль не будзе. Давайте, дарэчы, вернем пакуль наш звычайны білд. Так. Я верну хаця бы... Вось, компас. Так. Мы ў горадзе слёз. Я не бачу на гэты момант ужо нічога, што мы можам адкрыць відавочнага. Астатняе гэта, тыпу, падрабязна шукаць у лакацыях нейкую сакрэтачку, штосьці гэткае выкапваць. Ёсць некаторыя месцы, якія мы можам рабіць. Ёсць дадатковы контент, дарэчы. Наконт дадатковага контенту, слухайце, з гэтым ленівым білдам я разумею, што мне хутчэй за ўсё арэна будзе просто прям калізей зробіцца вельмі лянотна. Там жа лётаючыя ворагі. Ну, ўсё роўна, я думаю, што з гэтым білдом будзе даволі проста. Мы даволі лёгка можам даць рады там. Можа быць, варта зайсці потым у калізей у нейкі пэўны момант. Вось. У нас не хапае. Сюды просты ключ утрыкнуць. У нас яго проста няма. У нас быў адзін просты ключ, які мы тыркнулі кудысьці яшчэ, і другога мы так і не знайшлі. Далей. Нам можна рабіць мары, збіраць мары для таго, каб адчыняць паляпчэнне для цвіка душ. Яшчэ адна штука была. Дзе яна была-то? Па-па-пам. Можна вусеняў далей збіраць, просто каб амулет там у канцы атрымаць. Тое, што мы ведаем, так? У нас ёсць брама унізе, якая адчыняецца, вось гэтая брама. Яна адчыняецца за тое, што мы збярэм дадатковага здароўя і прынясем туды. Пры гэтым гэта можна зрабіць у некалькі заходаў. Ну, не некалькі заходаў, патрэбна за адзін раз, не памершы і не перасоўваючыся з лаўкамі. Магчыма, я магу скарыстацца цвіком мар для таго, каб гэта зрабіць. Магчыма, гэта працуе, таму што цвік мар, па сутнасці, не адпачынак. Вось, гэта проста перасоўванне, і я думаю, што мы можам такім чынам, ты падабіраешся да месца,
прабегаешься дзесьці, збіраеш некалькі здароўя і прабегаеш назад, тэлепартуешся сюды і даносіш усё, што табе патрэбна. Я думаю, гэта рэалістычная задача. Плюс-мінус. Вось, я не ведаю, навошта гэтыя дзверы, але цікава было бы зазірнуць, я думаю, там штось цікавае. І ўсё, па сутнасці. Можа быць, я штосьці яшчэ не назваў, тое, што я ведаю, але проста падзабыўся. Усё астатняе, мне падаецца, у нас плюс-мінус на месцы. Вось. Ну і асноўны сюжэт, асноўныя дзеянні, гэта тое, што мы пойдзем зараз рабіць. Я думаю, што мы гэта можам спакойна зрабіць, атрымаць сабе канцоўку, а потым дабіваць контент, які мы пажадаем. Гэта вось гэтых босаў. Давайте пойдзем наступны ў архівы настаўніцы і яе будзем рабіць. Так, для таго, каб да яе трапіць, нам патрэбна. Зараз я чат на вас наганю. Толькі хуценька зразумею, як мне трапіць. Мне вось сюды можна прайсці і да станцыі рагачоў праз склады. Вось сюды. Атравімся. Ну і ўсё. У гэтым і план. Так, чат. Павучкі чихуахуа. Ну, блин, павучкі, насамрэч, імба, як аказалася, ну, я іх атрымаў не так даўно, але у камбінацыі можна такі лянотны білд сабраць з імі, што гэта проста жэсць. Літаральна не патрэбна нічога рабіць, проста ухіляйся, ды бій, калі табе зручна. Усё астатняе яны за цябе зробяць. Яны яшчэ і душы даюць, божухна, гэта прям, я кажу, гэта нейкая жэсць. Так, вітаю, Прубай, вітаю. Вітаю, Вячеславіч, вітанчыкі ўсім, вітаю, Тэнчык. Мы, па сутнасці, сёння будзем проста біць спячых. Дарэчы, яны перакладзены як марнікі. І у мяне раней быў трохі крыху дысананс, што яны марнікі, там што я думаў, што нешта неяк неправільна быццам бы. І я потым пабачыў пераклад, ну, тып арыгінал ангельскі, толькі ў гэты момант, і яны Dreamers. А гэта значыць, што яны не марнікі, а хутчэй спячыя, альбо тыя, хто бачаць мары. Вось, проста марнік гэта той, хто марнуе. Вось у чым праблема. Даведаўся літаральна вось зараз, калі пісаў пра стрым. Так, вось, у нас ёсць лаўка. Вось яна адна лаўка, і нам далей да станцыі рагачоў патрэбна налева. Вось, ну так, калісей мы можам зрабіць, прям калісей зрабіць не праблема. Мне падаецца рэальна з гэтым лянотным білдом калісей проста можна разнесці. Адзінае, што лётаючых, я не думаю, што гэтая штука пераможа. Проста ў любым выпадку там хапае ворагаў, якія будзе лёгка, ну, проста забіць і так. Так. То бок, па сутнасці, нават сам факт таго, што мы можам сканцэнтравацца на ўхіленнях і ворагі самі там дзесьці памруць, гэта ўжо вельмі моцна. Нават калі гэта будзе 1-2 ворагі, не абавязкова ўсе. Таму што самае асноўнае, што ты робіш такіх гульнях, гэта, ну, па сутнасці, у Dark Souls, у гэтым самым Hollow Knight, ты часта займаешся тым, што ты спрабуеш збалансаваць сваё нанясенне пашкоджанняў з сваёй бяспекай. Ось. І табе, чым больш ты можаш нанесці пашкоджанняў, ты павінен наносіць больш пашкоджанняў, чым наносіць табе, а рэсурсы на лячэнне яны не бясконцыя, ну, у Dark Souls. Тут яны бясконцыя, дарэчы, што цікава. Так што ты, ў прынцыпе, можаш сабе дазволіць даволі шмат рызыкаваць, таму што ты рызыка дае табе якраз такі то, чым ты будзеш лячыцца. Вось гэты білд, ён якраз такі пазбаўляе, гэта поўнасцю дысбаланс ідзе ў гэтай логіцы, таму што ты не рызыкуеш нічым. Ну, табе патрэбна толькі быць у бяспецы, і тады ўсё парадку. Так, вось яна, нашая далёкая вёска. Я ж там сеў на лаўку каля станцыі рагачоў, так? Таму што вось тут мы не сядзем. Давайте на усялякі зноў вярнуся. Хоць куды. Дзе хутчэй... Ну, гэта, дарэчы, быў... О, могілкі. Давайте на могілкі, таму што яны недалёка на выбары проста. Там што так блізка, я не жадаю цвікмар выкарыстоўваць на свае спробы. Калі там не так далёка бегчы, то чаму не праігнараваць, так?
Вось, ну так будзе лёгка пераключацца. Таму што зараз мы будзем траіць. Ну, мы будзем сядзець, траіць, калупаць боса і гэтак далей. Будзе шмат смярцей. Ай, пайду з гэтым білдом, пакуль, а там разбяромся. Я пакуль не ведаю, што сябе прадстаўляе гэты босс. Так, я так думаю, што мне сюды... Ты не зразумееш. Нешта з гэтага босс. Опа, а вы хто? О, тут лаўка ёсць. А чого вы такі падазроныя тут? Сядзіце, адпачыва... Што такое? А, гэта ткачы. Вітаем, вы вельмі стаміліся. Прысядьце ды адпачніце. Не падабаецца. Мы сябры, сардэчна запрашаем. Прысядьце ды адпачніце. Ой, нахрен не веру я вам. Будьце ласкавы, прысядьце ды адпачніце. Тут цёпла ды бяспечна, прысядьце ды адпачніце. Запрашаем, вам патрэбны адпачынак, прысядьце ды адпачніце. Не крыпова, ні халеры. Нешта мне падказвае нахрен вас, хлопцы. Так. Я ведаю, хто знішыў тую лаўку на станцыі. Давайте ўсё гэта зойдзем. Я не думаю, што гэта босс тут будзе тады. Бачце, скручаныя. Я ведаю, што яны робяць. Не сябар. Ну, я не здзіўлены. Это тое, што адбываецца з тымі, хто прысаджваецца і адпачывае. А больш няма, так? А тут адсюль мы прыйшлі. І ўсё, па сутнасці, гэта толькі дзве штукі, у якія можна зайсці, так? Мне падаецца, усё. Ну так, гэта адзінае, што ёсць. Так, ну давайте тады ставім сабе цвік. Сюды. О, ён... Што? Ён адмовіўся ставіць цвік. Не, ладно, давайте тады будзем пакуль тэлепортам. Ну, рагачом будзем карыстацца, каб сюды прыязджаць. Давайте думкі іх. Не? Я не магу скарыстацца іх думкамі? Як так? Слухайце, яны быццам не жывыя. І атакаваць іх я не магу. Ну, нам прыйдзецца прысесці чат. Паехалі. Чуеце музыкальную тэму? Яна максімальна выдае, што ўсё не ў парадку. Давайте зараз вадзічкі пап'ю, а то зараз будзе бойка, я не паспею потым. Тут нават у мёртвых былі думкі, так. Ой, не парадак, паехалі. Опс, я паспрабаваў устаць, і мы не можам устаць. Ай-яй-яй, выпусціце. Вітаю, Альчевич, вітаю, Юджин. Не, з Юджином уже павітаўся. Нешта. Тупануў. А вось і мы. Выпусціце мяне. Не адпачнеш? Ну, ось адпачнуў. Падпачываеш, блин. Давайте цвіком. Ось, цвіком можна разбіцца. Дарэчы, увогуле скін раства можна пакрыху ўжо прыбіраць. Таму што ўжо, як бы, час прайшоў. Это не разбить. Окей. А дзіўна, а чаму не разбіць-то? Она просто выглядае... Ладно. Оп.
Что у нас тут? Печатка Hollow Nest. Ну и ладно. Файно зависаю так. Типовая черга у поликлиніцы, яно так само. Хтосьці мне подказывала, что нешта будзе не так. О, блин, жучки ж могуць і праз гэта прабіваць. Боже мой. Які лянотны білд, а? А, ну тут асабіста. Аэрвокс скрозь яго зрабіць магу. Блин. Нарэшце. Нарэшце. Даў рады. Добра. Так. Я сёння... Мне сёння пачаліся заняткі ў коледжы. Угу. Віншую. І як там? Як там у коледжы? Так. Ту-ту-ту. А чаму такое месца ёсць? Схаванае? Такое схаванае, не схаванае? Навошта яно? Я бачу, там зверху нешта ёсць. Там крыху пробіваецца. Ладно. Ёсць. Оп. Провал. А, ну вось, это скарот, по сутнасці. Это адразу наверх ідзе, але я бы хацеў паглядзець, што ўнізе. Оп. Зноў гэты чел. Оп. І павучкі забілі яго. Канешне, вельмі лянотны білд. Я думаю, што я стану вельмі дрэнна гуляць пасля яго. Я буду прям... Я расслаблюся. Так, это души... Ага, цудоўнае месца, толькі душы дае. Добра. І ўсё, па сутнасці, так? Можна зноў наверх ісці. Адсюль мы абышлі. О, блин. Ударыўся. Жудасць якая. Цікава, што... О, так. Зноў яйка. Якое мы не карысталі ні разу, по-моему. Хотя бы раз трэба скарыстаць, мне падаецца, таму што я просто не ведаю, што яно. Оп, карот. Ну, я як бы ведаю, вы мне распавялі, але сам я ж не карыстаў. Опа. Я чуў гусенічку. Я ўпэўнены, гусенічка вось там, бачыце, трохі свеціцца скрозь сценку. Гусенічка там. Гусень. Ты дзе? Вось оно, правал. Вітаю. Ёсць. Давайте яшчэ тут праверым одну штуку. Не? Нічога няма. Кансерваваны вусень. Ну мы зараз ведаем, хто іх усіх гэтых вусеняў у шклянкі паставіў. Это калекцыянеры у нас тут хрэнью страдалі. Ну, калекцыянер ён адзін. Ось так, падыдзе. Мне падаецца, гэта правільны шлях наверх.
Альбо не. Давайте перапроверим. Ага, тут яшчэ паверх. Не халера, тут локация. Так, ладно, мы пропустили один скок наверх. Ага, гэты скок наверх заблокаваны. Добра. Забираемся тады сюды. И мне падаецца, гэта не наверх будзе шлях. Паучки, паучынка. Ой. Чатку управлял. Ну, давай. Я зразумеў, як... Я вось зараз разумею, як змагацца з імі ў вузкіх праходах толькі. Альбо дальнабойнымі, ну, магіі, гэта было відавочна, але яшчэ можна... О, а вось і марнік. Ну, гэты спячы. Ён будзе без боса? Давайте у Мары. Спячая фігура ляжыць на каменным постаменте. Ідзе у яго Мары. Я думаў, што нам прыйдзецца змагацца з чымсьці прям сур'ёзным для таго, каб гэта зрабіць. І зноў я не магу размаўляць з імі. Ну, ты ідзеш са мною. Звязана дзеля роя, дзеля дзіцяці. Дзеля роя, дзеля дзіцяці. Што? Сумленны абмен. Аддаць усё. Дзеля яе. Яе? Дзеля яе. Ну давайте тады б'ем. Для каралевы? Каралева вельмі важны персонаж. Персонаж, які узгадваецца больш нават, чым кароль. У тебя есть думка? Можаш дзяліцца... Калі гэта не спойлерная думка, што ты не ведаеш, пра што кажаш дакладна. Але ёсць думкі, калі ласка, дзелімся, абмяркоўваем. Тэорыі, калі ласачка. Мінус другая. Я думаў, гэта прям босы будуць. Я чакаў босаў, шчыра. Опа. Хорнет. Дзеля яе, можа, гэта пра Хорнет гаворка? Але навошта для яе ўсё аддаваць? Так, ты забіў звера і рухаешся да пэўнай мэты. Я б не перашкаджала гэтаму, але мне балюча нерухома назіраць. То, ты можаш думаць, што я сурова, але ў мяне таксама ёсць пачуцці. Мы не выбіраем бацькоў ці абставіны, пры якіх мы нарадзіліся. Нягледзячы на ўсе хваробы гэтага свету, я дзякую ёй за жыццё, дараванае мне. Это штосьці накшталт майго ўласнага доўга ёй. Толькі дазволішы ёй адысці і ўзяўшы цяжар будучыні замест яе, я магу адплаціць яго. Гэта твая маці была? Зараз. І што? Хорнет дзіця, тая яшчэ Туморроу. Дзіця вось і гэтай? Гэта мае сэнс, таму што яна карыстаецца ніткамі, і яна таксама, ну, па тыпу, як ткачыха вось гэтая. Оп. Давайте яшчэ паслухаем. Пакінь мяне пакуль здань. Дазволь мне пабыць крыху адной перад тым, як спачывальня назаўсёды стане помнікам. Яе думкі. Маці, прабач маю бяздзейнасць, але можа быць іншы шлях. Я думаў, яна як прынцэса, але гэта не яна не прынцэса. Ну, гэта Хорнет. Гэта яе маці была зараз. Я зразумеў. І раней было пра дзіця каралевы? Думаеш, я просто не ўпэўнены, што гэта была каралева. Ну, тыпу, вось канкрэтна гэта, што тут была каралева. Для мяне просто тады, калі гэта каралева, то для мяне не сыходзяцца нейкія словы, по-моему, не сыходзяцца словы гэтага. Зараз мы гэтую хрень пераможам. Вось, як жа ж ён? Вось гэтая белая пані.
Яна казала нешта пра каралеву і яна казала нам, по-моему, перамагчы каралеву. Нешта з каралевай разабрацца, по-моему, нешта такое наказала. Я, дарэчы, сказаў яе, што я зразумею, як з гэтай штукай разбірацца, а не халера гэтым рэкамендацыяй сваёй жа не карыстаюся. Што ты такое нахрен? Вось гэта гіроўшчына просто прям. Чакайце-ка, гэта ж... Ну, як яйка выглядае, не? Что это такое? Вітаю, саты токарь. Вітаночки. А татка, кажется, Сэм Бриджес. Ну так, так. Блін, у мяне больш пытанняў зараз узнікла, чым было адказаў. Мы ведаем, хто яе маці, але мне патрэбна зараз усё спалучаць, тыпу... У мяне была тэорыя, што гэта, ну, каралева. Ну, у сэнсе Хорнет гэта дачка каралевы. Просто усю інфармацыю па каралеве літаральна патрэбна збіраць па кавалках, таму што там нешта пра здраду, па-моему, казалось. Можа, за гэтага яна ў далёкай вёсцы знаходзіцца? Это дзіўна, я не разумею. Хера зверне каралева. Добра, усё. Ну, тыпу... Просто тады ў мяне... Калі б гэта была бы каралева, у мяне было б больш праблемаў, чым паразуменне. Оп. А тут вось сапраўдная лаўка. На Space Rangers адпраўляецца 2500, дзякую вялікі. Ага, і вось оно вядзе тут. А вы чалы? А яны мёртвыя, яны пустыя. Іх ніколі не было. Это было просто як гэтым самым. Ну, нітачкамі, карацей, іх рухалі. А хто іх рухаў? Так, пачакайце-ка. Няўжо яна скрозь свае мары кантралявала вось гэтых? Я пінаць іх магу. Хто іх кантраляваў? Гэта ж ненармальна. Яшчэ на выхад. Усе разам. Яны не выйшлі. Ладно. Окей. Але Хорнет сапраўды мае каралеўскую кроў. Тады... Ну ладно, ладно. А тата кароль? Альбо што? Альбо як гэта працуе? Таму што, ну, падказка для мяне гэта на землях... Вось тут вось. Для мяне, для гэтага логіка ёсць. На зямле палаца ёсць хтосьці, хто падобны на караля. Я думаю, што гэта кароль, цела караля. І пасля зямлі палаца ёсць станцыя рагачоў, на ёй ёсць ніткі. Я такі... Гэта вельмі стыль Хорнет. Я такі, блін, гэта хутчэй за ўсё неяк звязана. Так, тата, добра. А як гэта нам гульня тлумачыць? У які момант? Просто я не ведаю, ну, гэта як бы вось скрозь гэтую здагадку і тыя ніткі, якія там ёсць. То бок, ну, вось зараз я на схаваную станцыю прыеду і просто пакажу. Это такім чынам нам тлумачыць, альбо ёсць прям прамой тэкст нейкі? Не, она просто піла каралеўскую кроў. Вось мае зараз... А, вось. Бачыце ніткі зноў? А гэта тэрыторыя палаца. Бачыце? Прям, ну, вельмі па дызайну вось тое, што мы бачылі у закінутай вёсцы старой, далёкай вёсцы. І далей тэрыторыя палацу. І вось гэты чэл, які падобны на цела караля. Ён, конечно, кажа, рэшткі ў белых даспехах. Ось, і без цікамар нейкага палепшанага я тут нічога не зраблю. У нас, па сутнасці, застаецца толькі адзін. Гэта архівы настаўніцы, і калі яны будуць такія, то, я думаю, мы даволі лёгка скончым. Давайте на станцыю каралевы і ў архівы настаўніцы пойдзем. Альбо тут ёсць альтэрнатыўны шлях. Вось тут. Трэба яшчэ абраць, дзе мы лаўку возьмем для гэтага ўсяго.
Ну, типу, адкуль, праз якую лаўку мы будзем хадзіць. Я думаю, дарэчы, вось гэтая лаўка была бы самая проста для таго, каб даходзіць. Але я думаю, я цыком мар буду карыстацца для спроб сваіх. Я маральна падрыхтаваўся для, ну, біцца ў сцяну. Вось, зараз. Ой, не то я націснуў. Это сады каралевы замест вакзала каралевы. Так. Вось оно, вакзал. Мне рэплікі вось херы зараз добра было бы пераглядзець, але я толькі што іх бачыў, але у мяне не настолькі не звязвалася з тым, што адбываецца, і я такі, што адбываецца? Ну, мне нешта не зразумела. Нешта, ну, там вось пра дамоўленасць гаворка ідзе. Усё дзеля яе. І гэта, я так разумею, для Хорнет. Тады. Ну, калі гэта дачка, то тады ўсё сыходзіцца. Яна для Хорнет гэта ўсё рабіла. Але што яна рабіла? І Хорнет таксама ж не тлумачыць канкрэтна, што ў чым прыкалдэс. Яна толькі пра сваю маці патлумачыла. О, блін, вось тут, дарэчы, павучкі, вось гэтая атрута, яна мяне можна пазабіваць нахрен. Яна толькі перашкаджаць будзе. Давайте, ведаеце, для таго, каб проста дабрацца, я прыбяру наш білд, гэты леанотны, а то ён будзе мне перашкаджаць больш, чым дапамагае. Не тое. Так. Прибираем паучкоў, прибираем гэта сама. О, Лодарамар возьмем. Пум-пум-пум. І, я не ведаю, доўгі цік. Ось так, просто таму што. Таму што, па сутнасці, праблема ў тым, што калі я дамажу з гэтых вялікіх медуз, то яны мне наносяць пашкоджанне. Вось гэта я ждаў пазбегнуць. Так. Маленькіх яшчэ нармальна. Так, а ў мяне адзначана, што вось тут будзе сцяна, проста я не магу пакуль прайсці, мне патрэбна налева. И обойти там полностью. Потрапить. А, ну, в принципе, можно не бить эту штуку. Так. Вось сюды, калі я не памыляюся. Так, вось сюды и направо полностью. Магчымасць праходить скрозь ворагаў, гэта просто жесть. Наколькі паляпшаецца жыццё. Ой, не атрымалася. О, блин. У меня ж няма устойлівага цела. Ой, да ё-моё, не заўважыў. Оп, полечимся. Так, это у нас все есть. И идем вниз зараз. О, маланочки. И ось тут. Я что там зверху яшчэ праверыць крыху? Не? Нічога няма? Не. Ладно. Пум-пум-пум. О, ты прыйшоў сюды. Хіба гэта каралёўства не багата сюрпрызамі? Будова на кіслотным возеры.
Гледзячы на краявід, я адчуваю знаёмасць. Нешта адгукваецца ў маім розуме, але яшчэ не магу сказаць, што. Я думаў, што сюды прывяла мая прага адкрыццяў, але цяпер мне здаецца, што гэта было нешта іншае. Гэты будынак кліча мяне. Я адчуваю яе выклік. Ці адважуся ўвайсці? І што ў тебе ў думках? Хто ты вядучы мяне ў гэтае месца? Добра. Тут можна скарот адчыніць. І у прынцыпе гэта не складаны спосаб, каб сюды дабрацца, але я пастаўлю тут цвікмар. Няхай будзе. Просто на усялякі. Віншую са стрыкам, вырывай геймінг. Вітаю. Архівы настаўніцы. Не? Я ўзяў цвікмар, не ведаю навошта. Так, архівы. Ага, гэта цэлая лакацыя. Я зразумеў. Я толькі зараз зразумеў. Карацей, усё, ведаючы гэтых трох босаў. А вось і лавачка. Я зразумеў, падаецца, логіку. Вось гэтых, ну, спячых. Ну, у сэнсе, як геймплейную логіку. Так, па сутнасці, яны будуць прадстаўляць сябе кожны свой элемент геймплея, скажем так. І гэта у нас будзе элемент геймплея якраз такі паркур. Ну, для гэтага можна было ўзяць устойлівае цела. Ну, калі гэта яно. Оп. І... Ну, ладно, я не думаю, што гэта такая вялікая праблема. О, дарэчы, цвікмар самая час. Манам... Яны адказваюць? У іх ёсць... У ворагаў ёсць мары падчас боек? Божух, наколькі дадатковага контенту тут. Это ж атрымліваецца... Я толькі зараз даведаўся. Ачмурэць. Я думаў, ён мары? Ну, тыпу, я буду просто атрымліваць, ну, мары за гэта і ўсё. Я пераправяраю, што тут у нас ёсць. Окей, ладно. Просто гэта атрымліваецца, кожны вораг будзе мець сваю фразу, і яны могуць расказваць мне трохі лору. Тут для таго, каб забіраць лору, просто прям процьма ўсяго. А, яны люстэркам просто ідуць, тут без розніцы куды ісці. Опа, а зараз босс будзе, так? Ладно, усё ж таки босс будзе. Па сутнасці паркурны босс. А з якога боку цябе атакаваць-то? Я нельга атакаваць-то. О, гэта чел з'явіўся. І ён мне просто... А, я зразумеў. Ну, карацей, гэта на... Мне паркурыць. І чакаць, пакуль заб'юць. А, блин, я не заўважыў. А, пачакайце-ка, ён... Ага, ён аслабляе, усё зразумеў, логіку мясцовую. Блин, я не вельмі важліва. Чел, ты калі атакуеш? Так, это есть.
Оля не паспеў палечыцца. Трэба шукаць, я не вельмі упэўнены, дзе шукаць слабае, ну, бяспечнае месца, калі яно паўсюль прям лётае. У прынцыпе, я з магчымасцю плаваць магу на сцяне вось сюды праляпіцца альбо штосьці. Ой, не плаваць, а гэта увогуле сваёй здольнасцямі. Магу і у кіслату скокнуць. Пераможана. Паскудненькі босс. Ну, я вось зараз разбіраўся, як ён увогуле працуе. Але, ну, так, ён, ну, не тое, каб штосьці. Зноў жа, я перамацаваны, я не думаю, што, ну, глядзячы на тое, што адбываецца, я прям перамацаваны прыйшоў. Гэта можна было прыходзіць значна раней, і было бы ўсё ў парадку. Можна глядзець нешта. Святло карон, ёсць рост, грамад цягнуць думкі, не спыніць. Стара святло, то, блин, я думаю, што гэта тое, што неправільна, ну, можа, вельмі дрэнна можа быць перакладзена. Святло карон. Блин, гэта лепей арыгінал было б прачытаць, канешне. Брат, то ёсць шлях дум, у марах не захоўван іх нерухомы канчатак. Не мае ніякага сэнса. Святло карон і стара святло. Реально, гэта тое, што хутчэй за ўсё лепей прям арыгінал ангельскі чытаць, таму што мне падаецца, тут месцамі ёсць пераклад, які я не думаю, што зроблены чалавекам. Ён збольшага бачна, што чалавечыя памылкі, але месцамі мне падаецца гэта, ну, не чалавечыя таксама пераклад яшчэ. І вось такія тонкія моманты, калі ўжо прям складана зразумець штосьці, то вельмі лёгка прапусціць. Давайте яшчэ злева сходзім. А, пачакайце-ка. Гэта я мы... Як гэта працуе? Я трошки не зразумеў зараз ніс лакацыя. Ты у нас што? Цыстэрна з зараджанымі светламухамі. Тое ядро ёсць адсутнасць знешнасць, то захаваць унутры. Месца ў адсутнасць, то вадкая пустэча. Сутнасць ёсць. Звязаць адсутнасць унутры, то абалонкі вонкавасць. Пустэча сасуду, адсутнасць усёй звонку сутнасці. Блин, я думаю, што гэта прям аўтаматычная штука. То ядро ёсць адсутнасць знешнасць, то захаваць унутры месца, ну, карацей. Зараз абсалютна проста тэорыя, проста з кантэкста разумеючы. Магчыма, гэта тут праводзіліся эксперыменты па стварэнню новага сасуда. Асноўныя сасуды былі там унізе апынуліся, так? Але гэта альтэрнатыва. Што это такое? Это сосуд. Давайте злева яшчэ сходзім, там праверым. Тут і ў арыгінале містычны джибриш. Я проста вельмі важна, ну, вось якраз такі містычныя проста вось гэтыя прамовы. Проста за ангельскай я магу выцягнуць што заўгодна, ну, тыпу, я магу здагадкі будаваць. А тут у мяне няма даверу яму, ведаеш? Тыпу, таму што мелкія памылкі яны прыводзяць да таго, што я не давяраю таму, што напісана. Ось, мелкія памылкі раней, не зусім дакладны пераклад, напрыклад, ну, я толькі сёння даведаўся, што босы, ну, вось гэтыя чэлы, якія тут знаходзяцца, тры асноўных па тыпу ахоўніка, якіх трэба перамагаць, яны называюцца Dreamers у ангельскай, а перакладзены яны як марнікі. А марнік гэта той, хто штосьці марнуе. Вось, і разумееш, так, калі вось, ну, яно як бы, прэтэнзія невялікая, але мой поінт у тым, што я не магу давяраць да канца перакладу, я павінен упэўніцца, што ён, тыпу, ну, што мае сэнс. А вось калі джибриш, бессэнсоўная нейкая лухта напісана, то і важна, як яна напісана. Вось, яна можа быць бессэнсоўная, але яна можа мець сэнс. І я не ведаю, чаму давяраць. Штосьці святлее унутры бака. Опа, вітанкі.
Дык што, яна таксама выклікала цябе? Здаецца, мы не выпадкова прыйшлі адначасова. Нягледзячы, што шмат успамінаў не хапае, я памята гэтае месца. Зноў жа, вось гэта падобна было на чалавечую памылку, таму што літары блізка. Ну, тыпу, кропка і ю. У гэтых пакоях настаўніца захоўвала ўсе веды каралеўства, а ў самым цэнтры саму сябе. Дзеля Халлоунеста настаўніца была гатовая стаць пячаткай, але на сябе яна наклала дадатковую абарону. Хоць я не магу ўспомніць гэтыя падзеі, у мяне была роля ў тых падзеях. Тебе там была роля? Цікава, што ён маску носіць паверх. Пачакайце, а ў яго маска не падобная на настаўніцу, не? Яна выклікала мяне сюды ў гэты час, каб зняць апошнюю ахову і ўсё дзеля цябе. Так, гэта ж маска дакладна такая ж. Это ён прынёс маску па сутнасці для яе. Ачмурэць. Не саромся. Выбар аднаўлення быў яе, а не мой. Яна ведае, што ты зробіш, і, здаецца, вітае гэта. Цікава. Таму яны са мной не змагаюцца. Яны жадаюць, каб я гэта зрабіў. Гэта мне іншае штосьці перашкаджае гэта рабіць. Падумай толькі, ад такой маленькай істоты залежыць лёс каралеўства. О, блин, я не оглядел. Ну ладно. А, я ж могу вывалиться з Мары. Давайте. Оп. Вывалился з Мары. Я ждал яшчэ глядзець. Пячая фігура знутры вадкаснага бака. Ну, добра, я не думал, что я прям нешта новое для себя чыню. Открыю. Зараз яе думкі. Яна настаўніца. Пячатка дзеля разнастайнасці. Свет, што ніколі не зменіцца. Пячаткі павінны зламацца. Назаўсёды. У мяне... Што за халера? Давайте забираем ее. Минус опошняя печатка. Вітаю, Ілія. Жыццё пані згасла, а за ёй зламалася пячатка. Ты спрабуеш цяжкую рэч, але я бачыў твою доблесць зблізу. Яна таксама паверыла, што ты здольны зрабіць гэта. Працягвай сваё падарожжа, ды дай мне адпачнуць крыху. Праца скончана, я пачынаю адчуваць цяжар свайго жыцця. Так, ён паўтарае тое ж самае. Усё паўтараецца. Дарэчы, мне цікавы адзін факт. Слухайце, я просто абсолютно не звязаная штука. Я так разумею, што сюды можна спакойна прайсці без плавання ў кіслаце. Мне падаецца. Мне падаецца, гэтая здольнасць канкрэтна для гэтага пакоя не абавязковая. А вось каб трапіць сюды, магчыма. Ну, агулам трапіць. Вітаю, Очпотейта. Вітаночки, вітаночки. На Эклипсиум у нас отправилось 2500. Дякую, великий Найнревенс. Ты про в'єтнамців... А, так, давайте, зараз гісторію про в'єтнамців нагадала. Дык вось, глядзіце, памятаеце, была гісторыя невялічкая про тое, што мне... Ну, гэта наконт пераклада Disco Elysium, так? І мне напісалі чэлы з В'етнама, якія займаюцца перакладам, таму што ў іх складанасці са шрыфтамі. Ну, там, насамрэч, не так проста. Вось. І напісаў спачатку адзін чалавек,
і спытаў, як бы так гэта зрабіць. І я яму закінуў інфармацыю, як гэта рабіць, закінуў наш стрым. Вось, і гэта я, па-моему, расказваў, але я зараз расказваю яшчэ раз. Я закінуў стрым, які быў, які расказвае, як запаковваць шрифты ў Unity і ўвогуле канкрэтна ў Disco Elysium, на прыкладзе Disco Elysium. Вось. І па сутнасці там ёсць генераваныя аўтаматычныя субтытры на том стриме, і гэта ўжо штосьці. Ну, па сутнасці, як бы, хоць якая інфармацыя. Вось. Я закінуў гэтаму чалавеку ту інфармацыю, і ён знік. Ну, ўсё, больш на гэтым ніякага кантакта не было, ён нічога не адпісаўся, і ўсё, цішня. Вось, праходзіць час пэўны, і з'яўляецца новы чалавек з В'етнама, які кажа, што, тыпу, таксама займаюся перакладам. Я, ну, такі, да без праблем дапамагу і закінуў таксама знову інфармацыю. Тую ж самую, па сутнасці, закінуў, глядзі стрым, вось, калі будуць пытанні, там, задавай. Гэты чалавек ужо рэальна займаецца. Напісаў яшчэ, і гісторыя, насамрэч, асноўны панч у гэтым, па-першае, прыемная, ну, там, прыемна піша, вось, што падзяківаю за ўсё, што дапамагаю, вось, і, па сутнасці, там в'етнамскі, дзякуючы нам, у нас ёсць, ну, ва В'етнаме таксама хутка з'явіцца свой пераклад Disco Elysium, там я ўжо бачыў, што ёсць таксама, я так разумею, аўтаматычны пераклад. Але, ну, вось, чалавеку запакавалася і ўжо працуе нават збольшага. Вось, там толькі нюансы засталіся тыя, што мы калупалі таксама партрэты і іншыя. Вось такое. І самае крутое, для чаго ўся гісторыя? Ён пачаў пісаць па-беларуску мне. Ну, я зразумела перакладчыкам, але чалавек піша мне па-беларуску. Я яму на ангельскай адказваю, таму што проста так яму падлумачыў, што, можа быць, перакладчык аўтаматычна не дасць рады, калі дакладныя там мелкія нейкія нюансы, ён можа наблытаць што-небудзь. Таму я на ангельскай яму пішу. Але ён, ну, мы, карацей, дамовіліся, ён мне на беларускай піша, я яму на ангельскай. Вось такая вось прыемная штука. Збегай на блакітнае возера. Возера Ун? Гэта яно? Вось гэтае? Пра яго гаворка? Ці не? Гусенічка? Я не ведаю, дзе яна. Я вось зараз скакаў, я не разумею, дзе гэты гусень. Ён жа яшчэ не дакладны? Ну, тыпу, ён прыкладна метку ставіць. Ён можа быць унутры самого вось гэтага палаца, альбо дзесьці яшчэ. В'етнамец меў імя Міхась. Не, там нешта паскладаней. Чакайце, я гук чую. Мне падалося, я вусенічку пачуў. Не? Альбо я прыдумаў. Дык, мне падалося? Мне падалося, ці рэальна я чуў гуку гусеня? Мне проста зараз некалькі гукаў, я трошкі не чую. Над горадам слёз якое. Зразумеў, туды сходзім, так. Яно тут, пачакайце-ка. Вось тут яно, карацей, вось тут гусень. А дзе... Дакладна тут. Я толькі не магу зразумець, як туды зайсці. Не разумею. Усё яшчэ не разумею. Вось. З размаху просто уляцець і ўсё. Так, вусень ёсць. Пам-пам-пам. Вусень выратаваны. Далей. Зайсці на возера, сіняе возера. Якое там.
Нам патрэбна забытае скрыжаванне, але ведаеце, увесь гэты шлях мы па сутнасці тое ж самае, што мы будзем просто... А, можна вось да гэтага рагача адправіцца. Ведаеце, я жадаю зараз пападарожнічаць самастойна, таму давайте самастойна дойдзем. Літаральна, вось мы пройдзем вось гэты шлях да сіняга блакітнага возера. Бо нешта, я шчыра, я думаў, мы будзем сёння ўвесь стрым калупаць гэтых вось ахоўнікаў пячых. А тут мы не колькі гадзіна яшчэ не прайшла. Я просто думаў, што там будуць складаныя босы так же сама, як у першага. Мы першага даволі лёгка забілі, але я такі, ну, як бы... Была вось там, тыпу, шмат ахоўнікаў было заля з вялікай колькасцю гэтых ВРОў. Але мы іх забілі нешта там з 3-4 раза максімум. Вось. Так. Там выбухаючы яйкі. Няхай будзе. Я не баюся. Падумаеш, мне амаль усё здароўе забрала. Усё дзеля гія. Нам якраз гія трэба, нам трэба зноў банкіра знайсці. Аддаць і нават і гэтае гія. Ладно. Дарэчы, гісторыя з банкірам будзе мець працяг ці не? Яна вернецца на сваю пазіцыю ці як гэта працуе? Па-па-пам, я вось тут зверху. Я ж там мімо праходзіў, я мог бы і праверыць. Ну ладно. Оп. А, мне ж наверх наадварот. Так. Альбо не. Не-не-не. Почекайте-ка. Не вернется, ўсё ў спа сваім адпачываць будзе там. Ачмурыла. А, да пакою настаўніцы, падаецца, нельга трапіць без магчымасці плаваць. Хутчэй за ўсё. Усё ж такі патрэбна плаваць у кіслаце, проста каб да лакацыі той дабрацца. Я просто, калі што, я пакрыху планую, што мы будзем рабіць з праходжаннем. Я жадаю паспрабаваць, хаця бы паспрабаваць. Ёсць жа дасягнення, тыпу, прайсці гульню там нешта за 4 гадзіны. Вось, я ожидаю яго паспрабаваць. Я зараблю яшчэ больше, мне дадуць. Так, гэта я ўжо пытаў. Гэта я ведаю яго думкі. Мне цікава просто. Я, вядома, буду рабіць контент, які, ну, просто вось, мне будзе цікава і, ну, не будзе занадта душны, таму што ёсць некаторы контент, які мне сумневы ёсць, што можна нармальна праходзіць. Так. Я думаю, што кветачку мы можам данесці яшчэ, як дадатковы контент, таму што нешта мне падказвае, дзякуючы цвіку Мар, можна проста ўзяць ды тэлепартнуцца з кветкай. Яно ж спрацуе, так? Так, я не ў тым месцы. Гэта ўніз кудысьці вядзе? Давайте пераправерым. А, не, сюда, все, я тут ходил. Это там тупик, по сутнасці, мы нешта трымалі. Зноў гэтая псута паўсюль. Я, можа, прыдумваю, але мне падаецца, раней яна была скончвалася раней, то бок яна быццам бы распаўсюджваецца. Мне падаецца, я бачыў яе, калі яна была просто, ну, вось толькі тут. Ну ладно. Оп. Выбуховы чел. Мне патрэбна, каб прайсці далей направо, правильно? О, месца адпачынку. Не спрацуе? Ладно, тады кветачку даволі душна несці. Таму што рагачы не працуюць. Ну так, гэта будзе прям душнаватае. Але магчыма, таму што па сутнасці у нас просто браць з вось гэтым скрыжаваннем самае складанае, мне падаецца, калі яно ўсё такім стане, гэта прям непрыемна.
Так, мне далей прямо и... Ну так, прямо можно просто пройти вот тут. Может быть, нават замест зараз скрыжавання далёка небяспечнае месца. Так, и тут можно пройти, так? Чую сапсаванае яйка. Зверху. Толькі, ну, тухлае яйка. Толькі не магу зразумець, дзе. Ну і ладно. Не вельмі яно і патрэбнае. О, блин, чатку зачытаўся. Як пачаць збіраць пункты на другі стрым па Bloodsieve, калі першы яшчэ не адбыўся? Вельмі цікавае пытанне з боку жадання спідраніць. Як пачаць... Я, ну, на гэта галасаванне не прадумвалася. То бок, ну, яно просто не ўлічвае гэта. Перамагло і перамагло. І потым вырашаем. Типу, а ці патрэбна нам яшчэ? Я бы не стаў разбіваць так, гэта дадае блытаніны. Вельмі моцна дадае блытаніны. Мне падаецца, такая механіка, яна прям, ну, складана. І мне сачыць будзе менеджментам гэтага займацца і ўвогуле. Я, дарэчы, не ведаю, мне падаецца, я не туды прыйшоў. Я зараз просто па звычцы прыйшоў да гандляра. Ну і мне далёка яшчэ амулетаў не хапае. Так, ну сапраўды я трошки гэта хрэнью страдаю. Але гэта ж я тое, куды мне і патрэбна. Так, гэта мне тое, куды мне і патрэбна. Мне адсюда патрэбна. Не праз трамвай, дакладна вось праз гэтую кропку. Так, а там можна забрацца... Вось так. Оп. Готово. Синее озеро. Ага. Я на озере. Давайте полетаем. Пригожусь. Опа. Чел. Вітаю. І зноў мы сустрэліся, мой маленькі сябар. Тут нарэшце я спакойны. Двойчы я бачыў гэты свет, але хоць праз мою службу я і страціў першыя ўспаміны. Дзякуй, што я зноў убачыў яго прыгажосць. Галоўнасць велізарнае чаруючае месца, але нягледзячы на ўсю шматлікасць цудоў у ім, я ніколі дагэтуль не бачыў такога дзіўнага, як ты. Маім сантыментам вяртаецца толькі маўклівы стаіцызм. Гэта добра. Гэта вельмі добра. Неверагодна. Столькі пражыць, але так мала памятаць. Быць можа, я павінен быць удзячлівым. Усе трагедыі сцёрты, я бачу толькі цуды. О, можна пасядзець з ім. Ведаеце, чат? Ідэальны момант, каб пайсці на перапынак і каб я паснедаў. Давайте пачнем з ім. Перапыначак, і я вярнуся да вас праз 5 хвілінак, паснедаю, і будзе зараз рэкламны блок.
Так, працягваем. Добра пасядзелі, паснедалі. Ну, хтосьці, дакладна. З ім больш паразмаўляць нельга, так? Так, гледзячы далей. Да чорнага яйка. Давайте зробім... Я же магу потым... Неважна, што я зраблю, так? Лепей грыма знайсці, там трэба будзе пару квестаў прайсці, каб амулет апнуць. Дык я ж не абавязаны амулет апаць, так? Я ж магу атрымаць любую канцоўку, зрабіць... Я просто жадаю зрабіць, як зраблю. Тыпу, зараз я, тыпу, раблю, як я бы рабіў, так? І я бы рабіў зараз канцоўку. Дадатковы контент я бы пакінуў на тру канцоўку, там нешта яшчэ вусеняў там, напрыклад, парабіць, там што-небудзь яшчэ. Я не ведаю, што патрэбна на тру канцоўку, там трэба разбірацца яшчэ. І я бы ўжо, можа, нават пайшоў бы прям да чорнага яйка. Адзінае, што мне засталося, я яшчэ хацеў бы наведаць майстра цвікоў вось тут. І проста паглядзець, што ён скажа. Вось гэта. І, можа быць, на могілкі, каб праверыць, што ў мяне, можа, дакладна няма ніякіх узнагарод не засталося за цвікмар. Абараніць. Цікава. А цвіком мар я атрымліваю мару одну? Ну, типу, за удар, альбо як гэта працую? Я просто не бачу, каб там нешта змянялася. Просто будзе не вельмі непрыемна, калі мары гэта абмежаваны рэсурс у гульне. Я просто дагэтуль думаў, што можна, просто незручна. Пахнеш беднасцю, забіць. Вось гэта трошки адрозніваешься. Адыдзі. Ну вось гэтая шляхта ляснутая. Да блин. Да ё-моё. Адыдзі. Так, давайте. Зараз я з-за таго, што я не ведаў, што яно фразы дае. Я думаў, гэта проста, тыпу, смактаць мары. І ўсё. Больш ніякай мэты не мае. Адыдзі. А, гэта вось гэта кажа адыдзі. А ты? Блин, не зразумела, хто з іх казаў адыдзі ў выніку. Хм. 1618 у нас мар. Давайте зараз на кім-небудзь яшчэ тыркнем. Цвіком сваім. Ты хочаш мае е? Так. Ну так, я не бачу больш... Мар больш не становіцца. Блин, а я думал, что я могу колькі заўгодна генерировать себе такое. Ну ладно. Не и не. Так, а я шоу. Ведаеце, куды я шоу? Вось сюды. І мне для гэтага патрэбна прайсці праз станцыю караля вось тут і скокнуць уніз просто до конца. Да, ё-моё. Пропустите. Шляхта, пропустите. Не тут, ніжэй. Сюди прикладно. Так, яно. Личом своїм танкую все.
гэты тупічок. Да ё-моё. Шалёныя гэтыя. Ёсць? Манекен хацеў праверыць. Першую чаргу яшчэ раз. Мацней, браты. І вось он манекен. А чаму ён кажа мацней, браты? Я ўсё яшчэ не разумею, што гэта за манекен. Это тыпу старажытны, можа, ваяр, які быў раней тут. Амалет, што ты трымаеш. Даецца вялікі віртуоз цвікоў, палічу, што ты дастаткова дасведчаны ў мастацтвах цвіка, каб атрымаць яго найвышэйшую ўзнагароду. Я не шкадую табе яго захаплення. Ты злугоўваеш гэтага. І, мабыць, дапамагаючы табе, я выкупіў свае грахі. Хаця б трошкі. Грахі? Адпачвай. Так, ну ладно, гэта мы ведаем. Это мы таксама ведаем. Ладно, я думаў, што мы тут каваля сустрэнем. Мясцовы скеллі? Скеллі? Не разумею, пра каго гаворка. Наконт дадатковых контенту у нас ёсць яшчэ крызей дурняў. Моя прапанова, давайте пойдзем на яйка чорная. Прям чорная яйка. Вось гэта. Якой асноўны сюжэт. Я магу неяк хутка трапіць назад, не? Мне падаецца, не зусім. Самая бліжэйшая, ну, хутчэй за ўсё, станцыя караля будзе самая бліжэйшая. Вось як прыйшоў, так і сидзем. Мо у мастака? Блин, да мастака душна ісці трохі. Дзе ён там быў? Ён быў дзесьці тут? Вось гэта, по-моему, мастак. Не, нормально, у яго тут станцыя рагача. Давайте да мастака сходзім. Яго шчыра папрасцей туды трапіць нават, чым сюды было ісці. У Хейдес быў такі персонаж, шкелет для тэсту зброі. Скеллі. Гэта скеллі. Зразумеў. Ну, калі скеллі літаральны персонаж, то, ну, гэта таксама персонаж, я просто не разумею яго сюжэта. Я не думаю, ну, просто скеллі хаця бы дае табе інфармацыю, колькі пашкоджанняў ты наносіш, так што гэта важна. А тут атрымліваецца гэта просто як лоравая штука. І я не магу зразумець, на кім трэніраваліся тады гэтыя... Ну, гэта літаральна просто, ну, як бы, каб збіваць. Я не думаю, што яны свайго брата бы падвесілі так. Але гэты чэл дакладна быў калісьці сам майстрам ЦК. Ну, карацей, у мяне пытанняў шмат. Блин, дабраўся да мяне. Зараз на станцыю. Рагача. Сходзім да мастака. Мастака гэта былы майстар цвіка. Ён ужо зараз гэтым не займаецца. Зялёны шлях. Гэта нам туды. Так, і вось оно просто ўніз пралезці і потым налево на руке праляцець. Альбо нешта там просто полоса. Так, это у нас вось униз идем. Яно.
цудоўны скарот, я толькі ніяк ім скарыстацца не змагу. Ладно. О, блин. Еще ж таки, трошки душновато до яго добираться, я уже забылся. Блин. Блин, да что такое? Я чапляюсь. Ой, гэта чел помер. Что я зрабіў на халеру? Да. Задёбал. По-моему, калі я сюды пролазіў першы раз, я прям з першага раза это ўсё зрабіў. Зараз буду колупацца, невядома колькі. Ладно, просто осторожней. Просто не страдаем хернёй. Осторожно робим. Просто уважливость. А не вот это мое. Расслабился. Так. І вось оно месца. І зараз такі хопа, а гэта насамрэч не тое месца. Я памыліўся. Ой. Не заўважыў. О, вось яны. Вы паглядзіце. Вы глядзіце, яны маленькія фігуркі робяць. А, паглядзі, хто до нас далучыўся. Нядрэнная сабралася ў нас тут грамаданці, не так? Гэты пані прыйшоў да маёй хаты ў надта дэпрэсіўным настроі і на сваім шляху ў пошуках новай мэты жыцця. Мы пагутарылі і знайшлі агульную прагнасць да вырабу, будавання і аточвання гэтых майстэрстваў, таму мы цяпер займаемся мастацтвам разам. Прыемна мець кампанію, а я нават і разважаў аб тым, які я адзінокі. А зараз я быццам зноў з братамі. Заставайся з намі, калі захочаш. О, прывітанне, вандроўнік. Як дзіўна, што мы зноў сустрэліся зноў у гэтым неабсяжным свеце. Мне трэба падзякаваць табе за тое, што не забіў мяне, калі я папрасіў. Спачатку я быў раздражнёны, але быў час паразважаць над гэтым. І я хутка зразумеў мудрасць твайго выбару. След зроблены збольшага за метал і зброю. Я пайшоў вандраваць і хутка знайшоў шлях сюды. Чэя майстар мноства мастацтваў. Ён паабяцаў навучыць мяне таму, што ведае. Я думаю, што тут я буду больш шчаслівы. Цудоўна. Столькі часу ў адзіноце, так значна лепей. Мы робім поўную кампазіцыю каралеўскіх рыцараў. У іх часы я іх нават не заўважаў, але Шэя выдатна памятае кожнага. Это так асвяжае, а нічога агульнага з грубай кавальскай працай. Мне падабаюцца ўсе гэтыя дробныя дэталі. Дух захапляе. Я нават не ведаў, што мае кіпцюры здольны на такую вытанчаную працу. Это тое, што мы навучыліся... Блін, я не памятаю трэцяга. Трэці помер? Не, ён жывы быў. Ён быў не самым здольным вучнем, але яго энтузіязм і дабрыня заўсёды вылучалі яго. Я рада, што ён атрымаў тое, чаго чакаў такі доўгі час, стаць настаўнікам. Это амулет толькі вялікі віртуоз цвікоў мог даць яго табе. Бачачы, якім ты моцным стаў, амаль што выклікаю мяне зноў узяць свой цвік. Амаль што выклікае мяне зноў узяць свой цвік. Жаданне, можа, слова прапушчана. Але не, мне лепш заставацца на сваім шляху і працягваць займацца мастацтвам. Калі вялікі віртуоз загляне да мяне, хацелася паказаць, якіх высот я дасягнуў. Вырабленне гэтых мадэляў патрабуе пацярпення і лёгкай рукі. Яно вартае таго убачыць старых рыцараў Халлоунеста зноў жывых перад нашымі вачыма. Магутны Хегемол заўсёды быў маім любімым. Якой ён быў вялікай постацю, хай з надзіва мяккім голасам для сваіх памераў.
Але яны ўсе, канешне, былі па-свойму ўражальныя. Лютая дрыя, добрая ізма, таямнічая ЗМР. І яшчэ адзін. Блін, гэта, я думаю, вельмі важная лоравая фраза, але я не запомніў іх усіх. Ён паўтарае яго яшчэ. Мне падаецца, з усімі ім ужо сустракаліся, таму што ўсе гэтыя імёны мне знаёмыя. Цудоўненька. Ну, цудоўна, што развязалася ўсё файна для яго. А нам можна вяртацца насамрэч. Я думаю... не, тут, в прынцыпе, праскакаць будзе прасцей. Праскочым тут, да рагачоў, і, у прынцыпе, ідзем да чорнага яйка. Таму што канкрэтна прям сюжэтнае нешта, я, падаецца, закрыў для сябе. Жаданне нейкае. Ой. Тут у нас назад ужо шлях ідзе, просто наверх залазім. Да рагача, з якога і прыйшлі. Оп. Не выбухай каля мяне. Дзякуй. Я думаю, самае жорсткае, чаго мне будзе складана, калі паспрабаваць спідраніць, ну, тыпу на... Ну, як, гэта не прям спідран, але ўсё ж такі, ну, можна сказаць, таму што ўсё ж такі хутка праходжанне. На 4 гадзіны гэта будзе больш за ўсё мяне напружваць адсутнасць здольнасцяў. Таму што мне зараз так камфортна і падабаецца, а мне не падабаецца пачатак гульні. Калі... Ну, ён не падабаецца ў параўнанні з тым, што я зараз маю. Ну, проста без здольнасцяў гэтых мабільнасць у персонажа трошкі такая, ніякая. Ён вельмі драўляны. Вітаю ўсе на месцы. Вітаночкі. Так. Гэта ў нас ёсць. Гэта ў нас ёсць. Давайте тады ўсё, ідзем да чорнага яйка. Я думаю, гэта бліжэйшая кропка, насамрэч. Адкуль можам прыходзіць. Яна стамілася да яго гісторый. Ён працягвае іх расказваць і расказваць. Я прыйшоў гэта крэста, так, не, пачакайце-ка, я... Не гэта, я яе думкі хацеў даведацца. Фэры прынц, твае словы пачынаеш паўтарацца? Ну вось, фанатка, карацей, знайшла сабе. Задзяўбаў яе гэты зод. Так, добра. Чорная яйка літаральна тут. У мяне там білд абы што, але я пайду паглядзець. У першую чаргу ідзем паглядзець. Усё? Гэтая хрень вызвалена. Нешта мне не падабаецца гэта. Що там? Не? Можна не трэба? Ю. Зноў свеціцца. Чаму яно на мяне рэагуе? Тут можна пачнуць і агледзець. Сасуд. Нават звязаны, ты ведаеш стан свету. Галоўнасць будзе зноў адзіная. Адсоткавая скончанасць у гульні бачна ў інвентары. Дзе? Дзе гэта заявілася? Дзесьці тут? Ці не? Вось справа знізу, завершанасць. 80... Я скончыў 88% гульні? Не халера сабе.
Ну, там, ну, ладно, давайте адпачнуць. Я так разумею, гэта маё паразуменне таго, што зараз адбываецца, так? Мы сустрэнемся. Зараз абсалютна проста тое, што я ведаю. Нагадваю, гэта было сляпое праходжанне, так? Мінімальная колькасць спойлераў, ну, я атрымаў іх усё роўна, але яны не такія прям не суперзначныя. Маё паразуменне сітуацыі. Мы прыбылі у каралеўства Hollow Nest, але мы былі самі створаны як сасуд для стрымання святла. Не, пачакайце-ка. Унізе было у закінутым катлаване, яны спрабавалі... Я не ўпэўнены парадак падзей. І ці мы былі зроблены ў каралеўстве. Я думаю, што мы былі зроблены ў каралеўстве. Усяго 112%, зразумеў. Окей. Дык вось, карацей. І атрымліваецца, што ёсць у нас агулам... Я збіўся з гэтымі адсоткамі, зараз думку зноў збяру. Дык вось, мы прыбылі, мы істота, якая прыбыла ў Hollow Nest. Адкуль мы дакладна з'явіліся, я не ўпэўнены. Мы альбо з'явіліся за межамі Hollow Nest, альбо мы былі створаны ў Hollow Nest, і чаму мы апынуліся ў пустэчах, я не ведаю, але прыкладна вось, што мне не зразумела. Вось, у горадзе мы прыбылі ўжо ў разбуранае каралеўства, у якім даўным-даўно быў рыцар, ну, не прям даўно, некаторы час назад быў полы-рыцар. Полы-рыцар — гэта, па сутнасці, сасуд, які схоўваў святло. Ён якраз такі сасуд святла, і гэтае святло прабівалася наскрозь яго. Ён павінен быў, яго ахвяра, па сутнасці, гэта якраз такі ахвяра, каб захаваць Hollow Nest цэлым. Але гэтае святло, альбо што гэта бы не было, яно атручвала яго знутры і ў выніку псавала ўсё навокал. І ў выніку каралеўства хоць і стала вечным і вялікім, але цаною таго, што яно проста стала, ну, па сутнасці, каралеўствам мёртвых, пустых проста шкарлупак ад жукоў. Вось і ўсё. І было 3 ахоўніка спячых, якія павінны былі сачыць за гэтым працэсам, ну, скажем так. Яны альбо стваралі яго, альбо дапамагалі ў ім, і яны запячаталі полага рыцара ў чорнае яйка. У выніку, каб стрымліваць гэтую псуту нейкую, якую я так разумею. Але яны хацелі бы выправіць нейкую сітуацыю. У іх не было ніякай магчымасці гэта зрабіць. Адзінае, што яны рабілі, па сутнасці, проста стрымлівалі, каб поўнасцю не знішчыць каралеўства, даць яму яшчэ шанец. Яны чакалі кагосьці, хто змог бы перамагчы полага рыцара і схаваць гэтую псуту назад. Запіхаць яе зноў нейк глыбока, каб яна не пагражала нікому. Таму што яны не могуць, яны сваім жыццём, сваімі марамі, па сутнасці, гэта стрымлівалі. Калі яны самі з Марса іх адваляцца, то ўжо нішто не стрымлівае, ну, полага рыцара і чорная яйка гэтая, і гэтую псуту. Таму, па сутнасці, мы зараз, калі мы перамагаем полага рыцаря, мы становімся замест яго, забіраем гэтую сутнасць. Але мне падаецца, мы недастаткова моцныя зараз, ну, тыпу, чаму зараз мы не атрымаем трушнай канцоўкі, таму што я так разумею, мы недастаткова моцныя, каб стрымаць гэтую пачвару ўнутры, ну, тыпу, вось гэтую сілу. Вось прыкладна так я разумею зараз бягучыя падзеі, але зараз гуня можа мне сказаць нахрен ідзе, і ўсё не так. Я зараз хуценька паспрабаваў бананчык з'есць, хуценька не атрымалася. Я такі бананчык зараз з'ем перад самой бойкай. Энергіі набяруся. Добра. І вось яна псута гэтая. Але яго стрымліваюць хреновіны са святлом. Ты яшчэ і сочыш за мною. То бок... Дарэчы, ёсць істотныя моманты, якія ты абмінуў. Мабыць, ты гэта па сюжэце не прайшоў.
Не ведаю. Можа быць, я просто не апісваў пра караль... Я не ведаю. Ну, я, можа быць, абмінуў. Давай не будзем пакуль раскрываць, то бок я вам патлумачыў, што я ведаю. Калі вы ведаеце больш, калі ласка, не дзяліцеся. Таму што мы... Ну, гэта ўсё яшчэ сляпое праходжанне. Я буду рабіць трушную канцоўку. І, можа быць, яшчэ па дарозе нешта даведаюся. Альбо я чагосьці просто не зразумеў. Так што, калі ласка, гэта я не ведаю, што гэта нейкая канцоўка, да якой я прыйшоў бы. Ну, я разумею, што... Ну, просто гульня... Мне сказалі, што ёсць трушная канцоўка, і мне сказалі, як яе атрымаць, што мне патрэбна нейк цвікмар мацаваць, так? А для мяне гэта выглядала як дадатковы контент, і таму я раблю зараз так, як я бы зрабіў на сваім першым праходжанні, і як бы, куды бы я прыйшоў бы вось сюды. А далей уже потым разбіраўся бы. Вось прыкладна так. Ну што, вызваляем яго? Не? Так, яго святло абараняе. Цикомары гэта патрэбна рабіць. А, вось гэта штукі, вось так яна разбіваецца. Ты там як? Вылезеш зараз, заб'еш мяне? Мне падабаецца, як музычка ўсё больш і больш напружаная з кожнай становіцца. Насамрэч лор такі, што можна і выпадкова не прачытаць дзесьці схаваны камень. Гэта нармальна. Ну, гэта нармальна для такога роду гульня, і пакуль я таму і пакідаю сабе волю для фантазіі. То бок я магу не разумець, я магу поўнасцю памыляцца ў сваім меркаванні, не выпраўляйце мяне. Опс. Ну што, полурыцар? Што ты у нас увогуле? Угу. Блин, неяк... Ён прыгінаецца яшчэ? Ён мне кагосьці нагадвае. Па стылю бойкі. Я зразумець не магу. Дайце-ка. Я зараз больш хернёй страдаю зараз. Спрабую паглядзець, што ён робіць, і не памерце. Так, ты у нас... Скорость тебе будет простей проскопывать. Ось так. Ось так рабіць буде простей. Скакать вельмі незручно з ім. Ага. Оу, окей, зразумеў. О, божухна. Не халера яго псута там прабіла. А, блин, недостатково я. Зачапіў. Окей. Ведаеце што? Я думаю, лянівы білд. Мы яго зараз просто разнясем. Ну, я разумею, што ён хутчэй за ўсё ускладняецца там далей. Але мы зараз зробім якраз такі лянівы білд і просто заб'ем яго ім. Лянівы білд. Для лянотных людзей, як я. Давайте гэта ўсё здымаем для падарожжа нашага. Так. Атрута. Гэтая хрень. І на адзінку яшчэ пнуць што-небудзь. Споравы грыб можна. Ён улезе. Альбо устойлівае цела. Устойлівае цела, дарэчы, вось яму патрэбна. Гэта вялікі плюс, што яны даюць вобмале інфармацыі. Ты па выніку шмат сам прыдумляеш, і таму нельга сказаць, што лор нейкі супярэчлівы. Просто ты штосьці неправільна прыдумаў. Не, ну, тое ж самае было і з гэтым самым. І з Dark Souls, там, з першай часткай. Давай, моя душа, ідзі сюды. Вось, і гэта якраз таки цікава. Мне падабаецца ў такіх сітуацыях сваю тэорыю нейку пабудаваць. Яна можа не мець, ну, я просто з таго, што мільён... У Dark Souls, дарэчы, складаней збіраць нататкі, ну, таму што ў тебе патрэбны ўсе магчымыя прадметы ў гульні, і разумець кантэкст, дзе яны былі сабраны, і ў лакацыю, якой яны былі сабраны, што навокал знаходзіцца. Каб неяк сабраць гэтую гісторыю просто па кавалках. Капец складана. Тут трошки папрасцей, але ўсё роўно патрэбна схаваныя розныя месцы пазнаходзіць і запомніць, дзе яны былі знойдзены, каб таксама кантэкст мець. Просто гэтых аб'ектаў менш. О, блин, рывок не зрабіў.
Ой, я не клухту зрабіў зараз. Я что, не полечился? Я ж полечился. А, ё-моё. И он с парированием так само? Блин, не пошастило. Да ё-моё. Не дай полечиться, вы же... Опс. Ну, короче, завалим зараз. Адчуваеш сябе дэтэктывам, пакуль збіраеш гэтае месца. Так, мне вельмі падабаецца гэта. Ось. Ой, блин. Моя же душа у меня ударила. Давайте на лавку сядем. Добра, што пакінулі вось так. То бок ты не павінен кудысь далёка ісці. Рэч, чат, я думаю, хоць прям зараз зняць. Я ожидаю апошнюю, ну, канцоўку, калі яна будзе, каб мы без навагодняга стылю былі. Потому что уже прайшоў Новы год, уже нормально так прайшоў 2 тыдні назад. Вось, і уже тыдзень як прайшло Раство праваслаўнае. Давайте мы, можа быць, адключым. Ёсць магчымасць зараз. Вось. Будем здымаць упрыгожванне, і мы ўжо ўходзім у гэты самы. Кастомныя скіны адключаны. Давайте вось так. А як мне назад? Гульня? Что за халера? А, вось. Усё, яны адключылі гэта, і я здыму сабе упрыгожванне ўжо на стріме. Я думаў гэта зрабіць на наступным тыдні, але ў нас ужо прям канцоўка. А раз такая справа, то давайте ўжо канцоўку запішам, як яна ёсць. Давайте. Оп. Бывае Раство. Вось так яно бы выглядала. Просто гэта вельмі важна. Вы бачыце, як яно стылёва я выглядаю, супадаю з асяроддзем. Контраст гэта. Хотелось просто дизайн поглядеть. А то мы литерально больше полову гульни прошли с, ну, сам, со скинчиком. Не поспел рывок заработать. Занадто шмат спрабую атакаваць, калі не трэба. Блин. Не трэба лечыцца ў гэты момант. Чаму мне яго стыль знаёмы? Я быццам бы ведаю, як ён змагаецца. Ну, тыпу, канкрэтна вось гэты ўдары. Рывок, яго атакі наперад. Ён быццам бы вельмі спрабуе... Хтосьці быццам бы імітатарам быў яго з босаў. Ну, тыпу, спрабаваў паўтарыць тое ж самае, што робіць ён. Блин, не дай палечыцца. Ён сам сябе атакуе? Навошта ты гэта робіш? Лішні удары наношу, не патрэбна. Оу, новая атака. Зразумеў. Я жанічаю трошки па атаках. Там лішнія удары наношу, якія трэба запомніць, на якой анімацыі у мяне ёсць магчымасць, ну, вольны час. І колькі атак я магу рэальна нанесці. Як звычайна, на самай цікавай бойцы мяне праца накрыла. Но я думаю, што насамрэч мы яго... В залежнасці ад колькасці фаз, я не ведаю, колькі іх. Зноў жа, мой здароўе ж не бачым.
Блін, вось тут можна было просто рывок скрозь яго рабіць. Не трэба было лечыцца. Не поспел? Я не поспеваю лечиться с ним. Упс. Не поспел полечиться знову. Ось, мені зараз шанец полечиться. Оп. Оп, гэта была атака святлом гэтая. Знову полечиться. Оп. Ён амаль не можа біцца ўжо. І ўсё? Суто выйшло. Давайте думкі. Я не магу яго мары прачытаць. Окей. У прынцыпе, тое, што я чакаў. Калі я правильно зразумеў гэтую канцоўку, гэта мы сябе замкнулі, мы забралі гэтую псуту, гэтае святло, якое называлася, хтосьці назваў гэта святлом. І мы забралі карацей у сябе ўнутр усю гэтую псуту і нас замкнула тут. Я просто думаў, што мы можам тыпу існаваць без таго, каб сядзець у чорным яйку, але мы выканалі сваё прызначэнне, я так разумею, для гэтага нас і стваралі. Я думаў, што мы атрымаем дрэнную канцоўку зараз. Але яна не такая благая. Яна не такая благая, таму што гэта пакідае... Гэта, канешне, пакідае ў каралеўстве той же самы цыкл, і калісьці наш сасуд хутчэй за ўсё не вытрымае. І гісторыя паўтарыцца па новай. Але гэта дае шанец і жыццё каралеўству зараз, наколькі я разумею. Каразей дурня ў складаней, чым фінальны босс. Ну, гэта праўда. Ну, прям шчыра, я вельмі здзівіўся, калі я пайшоў па асноўнай сюжэтцы. Ну, тыпу, я здзівіўся, наколькі мне просто... Ось. Але з іншага боку, я зрабіў зараз лянівы білд. Не паспяваў лячыцца, бо мае павукі атакуюць яго паміж фазамі, таму ён не дае табе часу. Гэта так, але лянівы білд, гэта адзіны недахоп лянівага білда. Ну, тыпу, ты не можаш кантраляваць свае пашкоджанні. Тэарэтычна ты можаш адбегчы дастаткова далёка, каб палячыцца.
Але колькасць пашкоджанняў і душ, якія ты збіраеш з гэтым білдом, настолькі пераважваюць гэты недахоп, што я не бачу сэнсу не рабіць так. Ну, типу, калі дагэтуль я вучыўся ў гульні, як мне майстрам быць ЦК і максімальна выкарыстоўваць свае здольнасці, ленівы білд толькі пра тое, каб наносіць пашкоджанне час ад часу, і любы момант, калі табе падаецца, што можна палячыцца, спрабуй лячыцца, таму што нават калі ты не палечышся, ты будзеш атрымліваць сабе назад душы вельмі хутка. Вельмі хутка шмат душ генеруецца, вельмі лёгка робіцца. Гэты білд неяк зусім спрашчае гульню вельмі трывіальна, скажем так. Дакладна, там ёсць канцоўка горш. То бок трушная канцоўка гэта горш. Так? Альбо не. У гэтай канцоўкі праблема, што на яйкі няма пячаткі. Хто хоча, можа адчыніць яго. Я просто подумал, что отсутность пячатки означает, что никто не может ее отчинить. Я по-іншаму успрыняў гэтую канцоўку. Я подумал, что отсутность пячатки, по сутнасці... Ну так, калі гэта будзе паспрабуе зрабіць хто заўгодна, гэта будзе прям горш. Ну вось, за 42 гадзіны. Ну, я думаю, што менш. Я думаю, спакойна можна некалькі... Трэба глядзець па стрымах, таму што стрымы самы адэкватны таймінг таго, як колькі я праходзіў яе. Вось, таму што я думаю, што я спакойна дзесьці пакідаў яе на гадзінку, на 2, на 3, можа больш. Проста адчыненую. Рэжым сталёвай душы разблакаваны. Без цені, без адраджэнняў. Смерці назаўсёды абсалютнае выпрабаванне. О, падабаецца. Але рабіць мы яго не будзем. Яшчэ 2 канцоўкі ў базавай гульні. О, прыкалдэс. Бэкграунд змяніўся. Мы яшчэ не скончваем. Мы не скончваем з Hollow Knight'ам. Я жадаю атрымаць іншыя канцоўкі. Мне пра дзяцей караля не зразумела. Мне яшчэ шмат чаго не зразумела. Мне прям шмат чаго не зразумела. Але з-за таго, што мы па сутнасці атрымалі канцоўку гэтую, то трэба неяк... Давайте закрываць гештальты, так? За эсэнцыяй. Эсэнцыю можна, я так разумею, на могілках шмат нафарміць. Але мне ёсць жаданне яшчэ закрыць некаторыя мелкія штукі. Так? Я жадаю адчыніць вось гэтую браму ўнізе, у катлаване. Вось гэтую. Яе даволі душна, мне падаецца, будзе здабываць. У мяне ўсё яшчэ няма простага ключа ад вось гэтай, на гэтай яме. Я не ведаю, дзе... Вось ключ, дарэчы, просты ключ, калі вы можете падказаць мне, дзе яго здабыць, калі ласка, скажыце мне. Прям скажите просто, типу, я пытаю вас чат, поглядите, бо я спойлеры уже начапляю яшчэ. Я ўсё яшчэ жадаю не атрымліваць спойлераў, акрамя таго, што я вось конкретно зараз спрабую вырашыць. І зота яшчэ 10 разоў. Так. Там трошки лора пасля пуці болі. Я чуў пра шлях болі, але я не ведаю, дзе ён. Типу, дзе яго атрымаць магу-то. Ось, у нас Колізей дурняў яшчэ застаўся. Давайте паспрабуем... На Elden Ring адпраўляецца 500. Дзякуй вялікі, Курісу. Давайте, можа... Я жадаю вось гэтую браму адчыніць, паспрабаваць. Але з ёй трэба планаванне. Там трэба папрыдумваць, што мы будзем рабіць і як мы гэта зробім. Гэта раз. Па-другое, Колізей дурняў, мне хацелася проста паспрабаваць свой білд бягучы. Таму я думаю, мы на Колізей дурняў зайдзем. Просто билд патрэніць. Ну, не патрэніць, а паспрабаваць яго паглядзець, што ён дасць нам. Бо гэта настолькі ён спрашчае мне жыццё, што... Я кажу, я развучуся гуляць у гэтую гульню за гэтага билда. Мне падаецца, быў мацней, калі прыйшоў на гэта самае, на Колізей першы раз. Я быў мацней, чым буду зараз, таму што я проста разлянюся. Так. Мне, па сутнасці, ж нічога не патрэбна мяняць, так? Мне якраз устойлівае цела, дарэчы, не настолькі патрэбна на Колізея. На Колізея мне спадабалася... Мне было бы круто што-небудзь яшчэ. Споровы гриб давайте. Вось так. На Колізея пакінем. Просты ключ. Слай. Хто такі Слай?
горад слёз, старажытны катлаван і калізей. Іх некалькі, іх так шмат. Просто яны, я памятаю, што я здабыў адзін, па-мойму, усяго. І гэты адзіны ключ, ён ні халера мне па сутнасці не даў. Такая вось дзіўная як бы хрень. Ён па сутнасці мне нічога не даў, таму што ў мяне я адчыніў одну штуку, а другую штуку я простым ключом не змог адчыніць чамусьці. Ключ под... так, думаю, у мёртвым большим... Гэта я не ведаю. А, пачакайце-ка, дарэчы. Ну, гандляр. Гэта вось гэты, тыпу, майстар цвіка, так? Ён. Зараз мы да яго зганяем. Я зараз на могілках забяру пра эсэнцыю мне распавядуць мою. У мяне там увогуле на рахунку. У калізеі я атрымаў. Добра. Мне 1800 патрэбна эсэнцыя. Да наступнага паляпшэння. Ну яшчэ 200 не хапаем. Так, ніжэй. Слай можа прадаць. А ў слая ён набываецца адразу, альбо калі яго палепшыцца. Просто яго так... Ён сказаў, што пазней я буду прадстаўляць табе даваць больш штук. І так больш штук ён і не даў. А як там вашае падарожжа, майстар цвіка? З рухам часу ты, спадзяюся, становішся толькі мацнейшым. Калі зноў бачыш іншых майстроў цвіка, перадай ім, што я заўсёды думаю аб іх. А яшчэ, што ім лепш наведацца сюды і набыць што-небудзь у старога настаўніка ў знак пашаны. Так. На жаль, ты, здаецца, вычысціў усё, з чым я мог бы гатовы расстацца, нічога не засталося. Але думаю, кладоўцы можа знайсці некалькі цаца, калі я загубіў ключ ад яе ўжо некаторы час назад. Так што баюся пакуль ніякага бізнесу паміж намі, прынамсі пакуль што. А зараз ідзе адсюль, дай мне яму патрэбны ключ ад яго кладоўкі. Ось такую хрень. Што, знайшоў новы цвік, ён выглядае значна лепшая зброя, чым папярэдні. О, гэта той жа цвік, але заточаны і надзвычай добрым майстрам. Цвік гэта працяг нас, але гэта прылада, якой мы кіруем мірам вакол нас. Гэта наш святы абавязак захоўваць яго вастрыню. Прабач, я не павінен так балбатаць. Давай лепш пагутарым на мове геа. Як там вашае падарожжа, майстар цвіка? З рухам часу ты, спадзяюся, становішся толькі мацнейшым. Калі ну гэта ён казаў? Ён кажа пра ключ ад кладоўкі. Дзе, блін, яго ключ ад кладоўкі ты знайсці тады? О, чел прыйшоў дадому. Паслухаць яе можна. Нарэшце корніфер дома, але толькі паглядзі на яго. Ён жа зусім знясілены. Заўсёды так робіць, а пантана малюе карты месца, а потым падае непрытомны. Мяркую, ён будзе спаць некаторы час, так што нават калі ён дома, я ўсё яшчэ не маю яго кампаніі. Але ж я кахаю гэтага жука, нават яго недахопы. Бачыць яго захапленне мапамі навейвае нейкае наткненне. Корні ўсё просіць мяне далучыцца да яго падарожжаў, але я працягваю адмаўляцца. Можа быць, у наступны раз мне прыняць прапанову. Падабаецца гуляць па руінах унізе. Часам мой муж выклікае адчуванне захаплення ад Халлоу Неста, але часам яно здаецца жудасным і небяспечным месцам. Так, ну і гэта ўсё. Ён ужо прадаў просты ключ. Добра. Атрымліваецца слай мінус. Старажытны катлаван... не, пачакайце, калізей ёсць. У старажытным катлаване? Мне падаецца, я ўсё глядзеў у старажытным катлаване, не? Ось, дарэчы, мне адна цікавая штука на схаванай станцыі праверыць яшчэ. Блін, я нешта збіраўся зрабіць пасля горада. Не, пасля горада нічога не збіраўся. Я хацеў зараз падысці проста яшчэ раз да вось гэтага даспеха. Ён усё яшчэ абараняецца, так? Так, усё яшчэ пад абаронай. І на фоне, дарэчы, пячатка вельмі каралеўская. Палац просто поўнасцю знішчаны, што цікава. Я вось гэта не разумею, чаму ён знішчаны.
Давайте ў калізей паспрабуем там. Што мне там для калізей? Куды мне трэба? Калізей дурнем, я хацеў паспрабаваць білд. Мне падаецца, будзе даволі проста. Ну, адносна проста. У параўнанні з тым, што было. Так, тут толькі не заблукаць. Таму што мапы-то няма. Я зараз па памяці іду. Ну, не мапы, а компаса няма. Я не ведаю, дзе канкрэтна знаходжуся. Але арыентыры тут даволі відавочныя. Так, я тут. І мне патрэбна зараз уверх пралезці. Ляцім у калізей. Тут адпачынак возьмем. У нас ёсць хуткае лячэнне. Не, мне падаецца, у нас прям поўны набор. Адзінае, што можа быць перагруз сабе падвесіць, можна было бы тэарэтычна. Але я так рабіць не буду, таму што калізей гэта ўсё ж такі марафон, гэта не той, каб затыркаць боса як мага хутчэй. Ну, поехали. Давай, Билл, покажи себя. Дай ему. Дай, это лётаючий. Калятый, лётаючий придурок. Як же бесить. Цудоўна. Мінус гэтага яшчэ білда, то што ні халеры не бачна. На калізе і так шмат аб'ектаў рухаецца. І гэта рэальна перашкаджае. Вельмі шчыра. І тут яшчэ і гэта. Блин. Опс, не удало. А, у меня ж яшчэ і палепшаны цвік, дакладна, у нас ж быў слабей цвік дагэтуль. Ту-ту-ту-ту. Ну. Да ё-моё. Збегаюць ад мяне. Я яшчэ трохі прызвычаюся да больш доўгага цвіка, мне прасцей тады. Я ж зараз без яго.
Упс. Упав. Ну, пакуль даволі проста, але мы як бы ужо колькі мы гэта калізей калупалі. Плюс яшчэ палепшаны цвік. Усё памірае ў некалькі разоў хутчэй. А ё-моё. А ё-моё, я не бачу ворагаў. Я не бачу аб'ектаў у ворагаў, просто такі гармідар адбываецца на экране. Блин, я реально, я згубіў усё здароўе просто з-за таго, што не бачыў, што адбываецца. Так. Можна зрабіць hide all. Блин, я баюся спойлераў. Вось у чым моя праблема. Я разумею, што я як бы ўжо прайшоў гульню, але я ўсё яшчэ лічу, што мне ёсць што адкрыцці, якія зрабіць самастойна. Вось, я таму вельмі... Блин. Да ё-моё. Зараз будзем лячыцца на лаўку. Дадаць фільтр. Да што такое? Нешта незручна. Чакайце, зараз я ў меня геймпад упадзе. Так. Тут блытаніна з дротаў, я вам не перадаць не магу просто. Зараз бы ўсё... Калі просто код прабег бы, тут бы такая жесть адбылася бы. Мне падаецца, яна ўсё яшчэ можа... Так, яна ўсё яшчэ можа адбыцца. У мяне, карацей, ёсць трохі праблема з дротамі, таму што у мяне шмат прылад, мне тут ноутбук стаіць, мне тут, блин, усяго... Раней было прасцей, калі комп стаяў у іншым месцы. Але ўсё просто з-за таго, што весь гэты гармідар быў на падлозе і ўнізе там дзе-небудзь каля кампа. А справа ў тым, што комп зараз просто ў іншым месцы, літаральна ён не справа, а злева, і гэта стварае прям, ну, да халеры ўсяго мікраменеджмента па дротах. Яны перашкаджаюць, прям перашкаджаюць. Асабіста, калі табе патрэбна прям уважлівасць, там, ну, вось такое, прям, ты больш адчувальны, скажем так. То бок падчас калізея, напрыклад. Вось, і наконт мапы, так, я кажу, я баюся трохі сабе спойлеру начапляць. Таму што, рэальна, я думаю, яшчэ магу знайсці цікавыя месцы, якія я не бачу, і адчыніць іх для сябе, таму што я буду даследаваць месца па новай. Залежыць, канешне, ад таго, як шмат у мяне такога контенту. Да ё-моё. Да ё-моё. Так. Это было шмат здароўя згубленых просто так. Так, есть.
О, забыўся, што гэта вось гэтая фаза. Выбуховая. Просто хавацца ў куце дзесьці і нармальна. Так, можно полечиться, покуль он там, думаю. Оп. Чел, можно тебе добить, коли ласка? Ворог такие, які збігають тебе. Зараз наш вертикальний колізей. Як же я ненавиджу вас, летающие придурки. Оп, есть. Я думаю, дадим рады. Дадим рады. Это раз докладно апошний. Жартую. Насамрэч не. Я прям не упэўнены. Ну, я скажу, что докладно простей. Вы что я докладно ведаю? Знову гэты гармідер тут. І я не бачу, што адбываецца. Я помер знову от таго, што просто ні халеры не бачна. Мне падаецца, трэба прыбраць хаця бы споравы грыб гэты. Ён, канешне, прыкалдэсны, але ён стварае занадта шмат фону, тут і так усё рухаецца, усё адбываецца. Я думаю, можа знайсці які перагруз. І зрабіць не лаўца душ. Вось гэта, давайте. Невялічкі перагруз, але будзе прасцей ухіляцца. Ну як невялічкі, ён насамрэч у 2 разы павялічвае пашкоджанні па мне, што не добра. Што ў такім марафоне можа быць, ну, зламаць мне па сутнасці ўсё. Нейкі bullet hell. У пэўны момант так пачынаецца. Мне насамрэч у булетхелах просто звычайна робяць так, што вам усё бачна. То бок важна у булетхеле важна дакладна бачыць, што адбываецца на экране. Тады ён адчуваецца справядлівым. То бок гэта ты ухіліўся. Ты ухіліўся таму, што ты малайчына. Вось, это важно для булетхела, каб ён быў весёлы. Блин. Я же у ситуации... О, настолькі? Я не заўважыў на сваім здароўем, я прызвычаюся да звычайнага. Не, мы перагруза рабіць не будзем, ён не варты такого. Мне патрэбна складаней гуляць у 2 разы, каб атрымаць сабе амаль нічога. Ёсць што-небудзь яшчэ на адзінку? Блин, споравы грыб адзінае можа, што мне ў галаву прыходзіць. Bullet Hell файна працуе, калі ў цябе ты рэальна ведаеш, што ты заслугоўваеш гэтага. То бок ты бачыш атакі, яны дакладна адрознюцца па колерах. Калізей занадта шмат
анімацый. Калі бы я мог хаця бы бэкграунд адключыць, то бок, ну, самого калізея, там ж там на фоне жучкі рухаюцца, і гэта збівае. Але візуальнага шуму просто шмат. Ну, яго просто шмат. Ніводны іншы босс не мае столькі ўсяго на фоне. Бачце? Яны ўсе рухаюцца, гэта дадатковыя цэлі. У мяне мае жучкі рухаюцца. Гэта таксама дадатковыя хрэні, якія трэба заўважыць. Ёсць яшчэ, акрамя гэтага, ёсць, як яны? Ёсць ворагі з іх снарадамі нейкімі, якія лётаюць. І яны ўсе адрозніваюцца па колеру. І я не бачу, магу ў пэўны момант не заўважыць проста атакі ворага, просто таму што шмат чаго адбываецца на экране. Блин, гэта лётаючыя. Давайте так. Упс. О, не той ворог. Зараз у мене чатка зникла. Мне падаецца, гэта зараз будзе той ворог, які будзе шмат выбухаў, так? Так, это ён. Оп. Это адпачынак у нас. На Last Train Home отправляется 1000. Дякую, великий. Так. Ай, ай-яй, ай-яй. Ну реально, до речі, Колізей прям у порівнянні з апошнім, ну, з Hollow Knight'ом, это прям великая розница, великая розница. Полячилися. Упс. Да ё-моё, як жа раздражняюць гэтыя чэлы. Вось гэтыя лётаючыя мелкія. Не вось здаравенны рыцарь, а вось гэтая мелкая хрень. Яны самая гнусная ва ўсёй гульне, мне падаецца. Ну ладно, яны... Праблема, таму што яны на лакацыі, блин, Колізея, калі ў цябе і так шмат чаго адбываецца. Калі яны адзін там просто дзесьці вісіць, ён просто непрыемны. Але звычайна ён як адзін вораг застаецца і ўсё. Больш нічога няма ў цябе. Ё-моё. Ёсць. Ледзь перажыў. Вось гэтымі, да рэчы, быў круты шчыт. Ён прям круты быў.
Оу, мелкий. Оу, знов мелкий. Не, отшипіться. Ай, шарик. Ой, зачепи. Я його забив. Давно. Так. Блін. Ай. Так. Так. Збираем. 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 Блін, і він збив сам. Оп, мінус. Оп, летаем, летаем, летаем. Збираем. Протягиваем збирать. Есть. Подлечиться. Блин. Телепортующийся мудак. Есть. Витримали гэта. Ви бачите чат? Не читаю. Ви бачите? Як ви бачите, тут далеко забралися. Ну что, я смогу забить, не кранаючи их, не ризикуючи своим здоровьем? Так, я могу их дамажить. Зараз ленивым билдом просто добьем их там на унизе. Мне няма необходимости ризиковать собою. Потому что на их можна згубить нормальне здоров'я, і потім буде яшчэ один ворог, які праблемны. На гэтых можна рабіць вось так яшчэ. Вось гэта працуе. О, блин. Ён, оп, паспелі. Па сутнасці, вось такая штука, калі у вас магія ёсць яшчэ, ну, душы дастаткова. А там жучки ўнізе ўсё сваю справу зрабілі. Вось гэта было босам у пэўны момант. Я яго прапусціў, як вызначылася. Гэта прапушчаны мною босс. Так. І ўсё, і мінус. Яшчэ? Яшчэ. Ага, зразумеў.
гэта не тое. Адпачынак далі. Зноў лютаючы мудакі. О, толькі не вы. Толькі нахрен не вы. Хто заўгодна, толькі не вось гэты страляючыя. Ай-яй. Ай-яй. Ха-ха-ха. Ай-яй-яй-яй-яй. Самае далёка забраліся зараз. Это ультимативный верхал. Так, я згодны. Мне патрэбны перапынак, я зараз пайду, можа, хвіліначку водички возьму, там што жесть. Ты ж на іх вапіў, не? У сэнсе крыкбанчы юзаў. На вось гэтыя, які улятаюць, непрыемныя, я крыкбанчы не выкарыстоўваў, там што часта да іх не дацягнуцца. Яны улетаюць даволі хутка. Але крыкбанчы даволі карысная рэч. Прям карысная. Я лепш сабе спакойненька ў Лару Крофт супраць бабы-ягі пагуляю, а не вось гэта ўсё. Але, блин, гэта было прям файны забег. Файны забег. Мне падаецца, я не ведаю, колькі там яшчэ хваль, але гэта было прям добра. Хтосьці казаў, там 17 хваль усяго, так? Можам паспрабаваць палічыць хвалі? Спецыяльна, каб зразумець, як далёка мы насамрэч ад фінала Калізея, таму што мне падаецца прям недалёка. Зараз буду. Невялічкі перапынак, літаральна вадзічкі возьму.
Я вярнуўся. Карацей, што я думаю, давайте, ну, гледзячы на час, так, мы можам сабе дазволіць патраіць яшчэ крызей і, можа быць, яго зрабіць. Я шчыра, я думаю, мы здольныя, таму што зараз, калі ён не мае, ну, зараз маючы лепей цвік і маючы гэты лянівы білд, я па сутнасці магу шмат чаго рабіць, і гэта значна больш бяспечна. У нас на Нокс адпраўляецца 5000. Дзякуй вялікі. Чамусьці я не чую алёртаў. Я бачыў паведамленні, я не чую алёрта. Трэба будзе праверыць. Я спадзяюся, у вас хаця бы алёрты ідуць нармальна. Ну, у сэнсе, што гукі ёсць, таму што мне падаецца, апошнім часам я вельмі рэдка чую гэты гук. Вось, што я там? Што я расказваў? Дык вось, сёння да канца, я думаю, стрыма, ну, зараз будзем траіць яшчэ далей крызей, калі пройдзем, то будзе цудоўна. Калі не пройдзем, ну і ладна, як бы хрен з ім. Заўсёды можна прайсці трошкі яшчэ пазней, калі мы станем яшчэ мацней, так? Нішто нам не перашкаджае. І я думаю, яшчэ мы можам на наступны раз, на наступны тыдзень я па Hollow Knight'у просто прыкіну, што мы можам зрабіць, што нам прасцей рабіць будзе. Вось, які контент дадатковы можам зрабіць, я спрабую сабе не спойлерыць, але прапланаваць хаця бы што мне як типу скончваць дадатковае, як мне трушную канцоўку атрымаць хаця бы, ну такой бесспойлерны нейкія варыянты. Мне ж для трушнай канцоўкі мне па сутнасці патрэбна проста эсэнцыя, правильно? І мяне гульня выведзе сама на тое, што мне патрэбна, правильно? То бок мне не патрэбна там яшчэ нейкай магіі парабіць наверх. Просто мне падаецца, трушная канцоўка гэта кароль вось гэта ўнізе у забытым катлаване. Вось што мне падаецца, нам патрэбна палепшыць цвік мар і разбіць яго шчыт. Забыўся, што гэта сітуацыя. Ёма. Блин. Неблага. Полечимся зараз. У вас чутно, добра. Демку Стикса я не... так, я жадаю вельмі демку Стикса праверыць. Хто не ведае, заявілася демка на новую частку Стикса. Я нават думаю пра заказ зрабіць. Увогуле, таму што я дакладна гэта буду гуляць. Ой-ой-ой, хутчэй з выбуху вылезці. А тут пачалося. Вось, дэмку хацелася б, я просто не магу знайсці моманта, таму што у нас, па сутнасці, калі мы будзем прымаць той же самы расклад, як зараз, дэмку мы не паглядзім. Вось, а хочацца патыркаць яе. Вось такая моя думка. Я не ведаю, якая яна па памерах, на колькі гадзін, там, можа, на пару гадзінак, якіх будзе. Вось, я думаю, на стрым там хопіць цэлыя. А вось ці больш хопіць, я не ўпэўнены. Таму паглядзім. Можа быць, я просто, ну, самае відавочнае было бы замест таўматурга ў панядзелак. Это самое видовочное. Блин. Так, раз, два, три. Это есть. Панядзелак пасля польскай не, таму што, ну, пасля я не вельмі, я думаў наконт гэтага, але хутчэй за ўсё дэмка даўжэй будзе, чым гадзінка, таму не падыдзе. Хацелася б дэмку проста ўзяць ды прайсці поўнасцю за адзін стрым, каб я упэўнены быў, што я паглядзеў яе. Да ё-моё. Да ё-моё, зараз зноў заб'юць, потому што просто ні халеры там не бачу. Ай-яй-яй. Паспеў. Трошки палячыліся і нармальна.
Ай-яй, вяртаючыся шарыкі. Зараз мы можам вельмі люта прайграць, просто таму што папярэдні раунд быў вельмі складана. Там з багамоламі вельмі моцна шчыт шоу. Тыпу, ён іх вельмі контрыць. Ай-яй-яй-яй-яй. Абы не вучыцца. Наконт вучыцца, я прям думаю ўзяць рэпетытара сабе проста і ўсё. Я хоць і па грошах шмат уйдзе. Рэпетытар проста на аднаго, ну, тыпу, прям дорага выходзіць па-польску. Прям нармальныя такія грошы, якіх шкада, але, ну, я не вельмі магу іх сабе прям дазволіць. Але мне ёсць, скажем так, ну, я магу гэта сабе дазволіць з улікам проста, што грошы як бы сэканомленыя ёсць. Тое, што накапілася. Вось тады я магу сабе дазволіць, у прынцыпе, рэпетытара, таму што ўсё больш і больш становіцца актуальным, як канкрэтна нейкая прям легалізацыя, якая не будзе выклікаць пытанняў. І не патрэбна абнаўляць яе і даказваць кожны там пэўную колькасць год, што ты не гэта самае, не ляснуты. Да ё-моё. Блин, нечто. Ёсць. Полечилися. Нормально. Добро. Давайте паузу. Будем печатную гоню. Па-па-па-па-пам. Демка третьего стикса ці якого? Третьего. У ЕГС, так, у ЕГС бесплатно ж 2 стикси. Так, перший і другі. Вельмі раю заберите у ЕГС перші 2 стикси. Вельмі раю судоўны стелс. Про гоблина, і гэта смешна, і гэта весело. Кайфово вельмі. Так, яна ўключае прыкладна гадзіну прыгод, але мае шэраг абмежаванняў, каб не псаваць ўражанне ад поўнай гульні. Гадзіна. Ну, добра, тады. То бок трэці ці колькі іх. Іх усяго стыксаў зараз выйшла 2, чакаецца трэці, але ёсць гульня, якая з'явілася, з-за якой з'явіўся стыкс, і ён як персанаж з'яўляўся ў іншай гульне гэтай жа студыі of Orcs and Men. Вось, аб орках і людзях. Ён як персонаж там з'яўляўся. Это яго дэбют, скажем так, як персонажа. Але там ён быў не асноўным персонажам, насамрэч. Ну так-то по-большаму ён хутчэй дадатковы. І разам з рэпетытарам гуляць у таматурга. Ну, неблагі варыянт. Не, я думаю, што з таматургам гэта не выключае. Вось, пытанне толькі, што з рэпетытарам і колькі вольнага часу. Таму што з рэпетытарам, калі актыўна займацца... Блін, гэта ж самая фаза тая. Калі актыўна займацца з рэпетытарам, у мяне будзе... У мяне не тое, каб шмат часу зараз, а далей будзе горш. Ну, з рэпетытарам так-то. Таму тут пытанне можа быць пастрадаць. Проста гэта патрэбна зрабіць. Гэта пакрыху становіцца тое, што прям патрэбна проста зрабіць і забыць. Гэта робіцца адзін раз, усё. Мне патрэбна здаць экзамен на B1 і легалізацыю сабе атрымаць. Вось такая хрень. Вось, экзамен на B1 трэба будзе прям падрыхтавацца, і сутнасць такая, што мне было бы добра прям, можа быць, вылучыць час, можа быць, пастрадаюць ад гэтага стрымы, але гэта настолькі важна, што, ну, тыпу, гэта можа проста прывесці да таго, што стрыма ўвогуле не будзе, калі я гэтага не зраблю. Так што так, прыоритеты.
Вось, можа быць, пастрадаюць, але часткова паглядзім. Я не ўпэўнены, як гэта будзе. Я шчыры, пакуль гэта толькі на паперцы, каб вы разумелі, гэта проста размова, і я не ўпэўнены. Мне падаецца, проста варыянтаў у мяне няма. Таматург цудоўна, але гэта не падрыхтоўка, гэта хутчэй для сябе разагрэцца. Так, блин, гэта дрэнна. Так, гэта чало чапіся. Я палячыўся, цудоўна. Ёсць. Так, што я прапусціў? Тут шмат. Калі першую пра людзей і оркаў не лічыць, то тут трэці. Так, а колькі ты жывеш у Польшы ўжо, і толькі зараз пачаў пацягваць мову, я жыву ўжо доўга. Проста мой расклад пабудаваны так, што я размаўляю толькі на ангельскай і беларускай, і ўсё. Я польскую карыстаю менш, чым японскую, каб вы разумелі. Я японскую подцягнуў за гэты час, а не польскую. Вось такая вось хрень атрымліваецца. І просто з-за таго, што я літаральна, я амаль не выходжу з дому, я не гляджу польскія нейкія перадачы, там, тэлевізор. Я спрабаваў на пачатку, калі прыйшоў, прыехаў. Але B1 гэта вышэй, чым узаемадзейнічаць там з ужондам і сабе нешта там рабіць. Гэта B1 усё ж такі. Так, а што не хоча гуляць у Стыкса, можа паглядзець нарыцку з яго. Ага, дарэчы, так. Яно, ведаеце, тыпу, у мяне я, скажем так, я зразумеў, што мне не тое, каб... Я разумею польскую, ну так, збольшага, тыпу, на ўзроўні беларуса, тыпу, любога. Але просто калі гэта не патрэбна на працы, калі гэта не патрэбна табе нідзе, калі цябе не было зацікаўленасці з самага пачатку займацца гэтым, то яно ніадкуль не возьмецца проста. Тыпу, гэта хутчэй неабходнасць. Ведаеце, тэхнічная неабходнасць проста. Вось такое адчуванне. Блин, я зараз мяне зноў гэта заб'е, вось проста гэты момант. Блин, реально, мне кабзда зараз. Я просто не паспею палячыцца. Не, толькі больш яшчэ іх стала. Чапіся. Так, трошки прыцягнулі, все нормально, адыграліся. Я не могу зараз на паузу поставить. Ну, гульня. Я зараз на escape натиснул, ледь поспел. Деколонную мову мы уже почакаем. Ну, я так само лечу. То бок, просто из-за того, что ты никуда не применяешь, и все, и вот такая вот хрень отрымливается. Асабістай зацікаўленасці я чыста я вучыў яе, калі прыехаў, то выключна з павагі да проста месца, у якім жыву. Вось і ўсё. Это было адзіны матыватар. Скажу я вам, гэта вельмі дрэнны матыватар. Просто з-за павагі вывучыць гэта, ну, тыпу, яно працуе першыя месяцы 3. А далей ўсё. Калі гэта адзінае, што вамі рушыць, і ўсё. Ну, альбо я не ведаю прям. Ну, я просто реально за павагі вывучаў. Прымяненне ў мяне не з'явілася ад гэтага нейкага там неабходнасці. Калі прайшло ўжо там некалькі месяцаў, я такі, блин, у мяне ёсць магчымасці вырашаць усе пытанні, я іх вырашаю, і праблемы няма. І ў выніку, як бы сумна? Сумна. Ай-яй-яй.
Блін. На тобі, чел. Ай. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Отчепися. Ай, блин, да что ж такое? Э-э-э. Так, нормально. Блін, шарик. Ха, 2 здоров'я, які я полячив. Раз, 2. Полячився. Блін. Даршат, я вас наганю. Я бачу повідомлення. Так, мінус гета. Оп. Добрая спроба. Я там хотів хвалі лічити, так? Мені просто цікаво було, типу, коли там конець уже. Лечимся як мага больше. Ось з гэтымі хренькамі трошки поскладаней. О, блін, там яшчэ одна засталася. Так, і з гэтымі разабраліся. Ты у нас больш цікавы ворог. Так. Ай-яй-яй. Ёсць, пераможаны. Лечымся як мага больш. Зараз нам гэта спатрэбіцца. Так. Есть. Так. Ай-яй. Ось тут я і помер, так, на гэтых. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Блін. Так, Рейф выходзіць з хаты толькі з каточкамі, яны палякі. Ну, гэта самае, з хаты я выходжу літаральна да ветэрынара. То бок, па сутнасці, узроўня... Тут я, ведаеце яшчэ што? Жонка адправілася тады, калі мы прыехалі, жонка адправілася на курс, а я працаваў. Вось, яна курсамі навучыла польскую. І ў выніку гэта яшчэ адзін дадатковы, скажу так, гэта не хтосьці ў гэтым павінны, але ведаеце, гэта яшчэ больш прыбірае нейкую матывацыю, калі ў цябе ёсць паблізу чалавек, які літаральна можа вырашыць усе пытанні.
Просто ўсе пытанні, у цябе няма тэхнічнай неабходнасці гэта вырашаць. А калі ў цябе ёсць яшчэ мільён спраў, якімі ты займаешься, ты просто адкладаеш гэта, ну, такі, тыпу, патрэбна, так, патрэбна. А потым разумееш, што, ў прынцыпе, ўжо і год прайшоў, і год, і 2, і 3, і ты ўсё яшчэ не зрабіў, і нічога не змянілася, абсалютна. І адзінае, што цябе матывуе, гэта, тыпу, павагу да палякаў. Вось, але ты размаўляеш з палякамі, і, ну, наколькі дазваляе свой узровень. І яны такі нармальныя, яны просто не ведаюць, што ты тут уже даволі доўга. Яны кажуць, нармальны ўзровень, ну, тыпу, нармальна, ты размаўляеш. Віншую. Табе не патрэбна за ручку паўсюль вадзіць. І гэта мінімальнае ўзаемадзеянне там тыпу з 3-4 палякамі. Тут літаральна мне ўзаемадзеянне ў адзінку з палякам мне можа адбываецца раз у год. Калі жонкі паблізу няма. Вось і ўсё. І тыпу гэта зусім не спрыяе яго вывучэнню. Таму што проста матывацыя адсутнічае. Зараз з'явілася неабходнасць, зараз гэта патрэбна рабіць. Ну, тыпу, таму што легалізацыя стала праблемай. Таму гэта ёсць матывацыя зараз зрабіць гэта, таму што проста зрабіць, каб зрабіць. Таму што колькі можна. На секретарі адпраўляецца 9500 і на кіпдрайве адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі. Да, ё-моё. Оп. Не могу яшчэ палячыцца крыху. Так. Блин. Я ўсё забываюся лічыць хвалі, але я просто ў гэты момант звычайна чытаю чатик, калі у нас перапынак паміж забегамі. Зараз абсолютно не звязаная тема. Я... Карацей, пытанне по Баннерлорду для тых, кому цікава Баннерлорд. Як вы думаеце, цікава ли, добра ли было бы... Не добра, неправільнае пытанне. Наколькі патрэбны відос, які вось зараз дапаўненне гэтай War Sales выйшла, так? Наколькі варты відос параўнання моцы юнітаў у War Sales? Напрыклад, толькі мілічных там, альбо што-небудзь такое. Наколькі ён цікавы? На беларускай. Вядома. Типа параўнанне просто вось ворагаў тых самых юнітаў і таму што дадалася новая фракцыя Норд. Для тых, хто не ведае кантэкст. Баннерлорд сімулятар сярэднявечча, у якім адносна нядаўна, ну тыпу паўгады назад, выйшла дапаўненне, якое дадае па сутнасці вікінгаў. Вось. І дадало механіку караблей у гульню. І гэта таксама дадало яшчэ, зрабілі яны невялічкі рэбаланс войск увогуле у гульні. Вось, з-за таго, што гульня не мае такой прям дакладнай нейкай зразумелай сістэмы, яна неяк стратэгія ў гэтым сэнсе працуе, вы не ведаеце, наколькі адзін юніт мацней за іншы, таму што там шмат настолькі пераменных, што гэта немагчыма проста ўспрымаць. Просто так. Да ё-моё. Вось так, пазбавіліся. Ты не помер? Клятая пачвара. Да ё-моё. Ай-яй-яй-яй. Пачалося. Розніца паміж ворагамі. Я літаральна мне спакойна проста чыліў з папярэднімі, а зараз...
Я там помер, я не помер. Я просто... Калі б я нават помер там на фоне, я бы нават гэтага не заўважыў. Лечымся, пакуль можам. Перапынка нам асабіста не дадуць. Потому што зараз вось гэтая. Да ё-моё. Забайце нават нормально не атрымалася. Так. Паспець палячыцца. Ёсць. Палячыліся. І яшчэ одну маску. Яшчэ лечымся. Пакуль можам. А, зараз электрычны. Электрачел. Хоць сюды. Неяк хутка ў гэты раз. Ладно. Да? Не дотягнуўся. Столькі скакаў за ім. Ай. Так, так. Лечимся. Блин. Чел, бесишь. Разобрались. Раз, два, три. Так. Чат, вы бачите, тут починаються такі вороги, що я не можу поглядіти чатку. Це просто немагчыма. Мне цікаво, що там пишуть. А, ні, я нічого не пишу, ці подалося. Ось. Питання по Баннерлорду все ще актуальне. Ось, на конт того, ці потрібно таке відео. Ну, я думаю, що адказ буде потрібно, тут просто у мене питання хутчэй інше. Яно потребує шмат енергії. Ну, типу, яно прям час, нормально так часу з'їсить. Ось. Я просто зацікавлений, як би його зробити, але я не думаю, що я буду його робити просто за кількістю часу, яку воно потребує. Тому що порівняння, там наукова праця, по сутності. Там шмат чого полечить потрібно. А, я можу полечитися тут. Єсть. Да ё-моё, нават банші не спрацоўвае. Ай-яй-яй-яй. І ўсё, іх на гэтым мне капзда, так? Вось таму, што вось таму. Я не бачу нават, што там унізе адбываецца. Ай-яй-яй. Падалося. Так, падалося. Это ўсё мне прыбачылася. Які трай? Я не ведаю. Да, даволі шмат уже. Ну, калі улічваць усе нашыя спробы Калізея, даволі шмат.
Карызей, з гэтым білдом мы забраліся, гэта самы лайтовы забег, ну, тыпу, у сэнсе складанасці, гэта самы просты зараз. Вось, вядома, што не ўсё так прям цудоўна, вось. Больш за ўсё мне насамрэч перашкаджае білд ідэальны, калі б я эфект ад яго мог прыбраць поўнасцю. Я лічу, калі табе цікава, рабі, а я бы паглядзеў на такі відос. Справа ў тым, што рабіць яго няма часу. Тыпу, мне замест вось гэтага лепей ісці і вучыць польскую. Разумееце, так? Вось такое пачынаецца. Лепей, блин, ідзі-ка ты і павучы. Павучок. Як яна гэта робіць, гэтая хрэнь мелкая? Яна зараз нейкім чынам ухілілася ад маёй банші і паляцела сабе там па сваіх справах. А ё-моё. Валі лічыць. Вы што, чат, я забыўся. Я кожны раз пачынаю проста з вамі размаўляць падчас, ну, якраз такі, калі мы скончваем, паміраем. Вось, і я забываюся, што я збіраўся хвалі лічыць. Таму што я пачынаю і перад тым, як паспею задумацца нават. Так. Это хваля самая простая. Там, дарэчы, некаторыя хвалі, пытанне, што лічыцца хвалей. Вы зараз будуць багамолы? Ну, не зараз, а пасля гэтых чалоў. Альбо калі яны там. Это хваля адпачынку, па сутнасці. Вось реально, я не ўпэўнены, што хваля лічыцца. Калі кожны раз з'яўляюцца клеткі гэтыя, таму што яны наслаиваюцца час ад часу. Тыпу, калі ты забіваеш з 3 ворагаў аднаго, то з'яўляецца новы вораг. Это ў багамолаў там вельмі актуальна. Так, мне цікаво було би побачити білд з фул союзниками павуки плюс літаючі міні-грим. Що? Які літаючі чели? Просто літаючі зараз було би зараз прям корисно. Ну, основна проблема гэта вораги літаючі. Павучки крутыя, але яны толькі па зямлі. І час ад часу заскокваюць высока. Але гэта не панацея. То бок літаючыя вораги, па сутнасці, на мне застаюцца. Так. Блин, да банші дай пустить. Нарешті. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, б'ють. Вони б'ють. Полечимся ще. Чим менше здоров'я на їм згублю, тим ліпій. Так, зараз телепортуючися, придурки.
Раз, два, полечились. Так, есть. Электричны чел. Які па сутнасці вельмі хуткі, калі у вас ёсць магчымасць надамажыць ему нормально. Вось так, напрыклад. Гэта таксама. І вось так, напрыклад. Лечимся. Блин, забыўся, што зараз яшчэ один рыцар будзе. Готово. Так, позбегаем и снова атакуем сверху. Есть. Яшчэ позбавіліся. Зараз вось гэтая хренька. Так. Оп. Разобралися. Калі б я знайшоў грыма, дык я ж яго не знайшоў. Типу, адзіны спосаб, як я магу зараз знайсці грыма, гэта пайсці ў інтэрнэт і просто, каб мне далі адказ на тое, дзе грым. Усё. Не я знайшоў грыма. Гэта мне знайшлі грыма. Адчуваеш розніцу, так? Да, ё-моё. Не бачу ні халеры. Ну вось, гэтыя мяне забіваюць. Гэта не складаныя ворагі, але яны мяне забіваюць. Кожны раз я стыкаюся з імі. Ну, то бок праблема яны становяцца. Але праблемай яны з'яўляюцца часткова, зведаеце з-за чаго? З таго, што жоўтае на жоўтым, з жоўтымі ворагамі, жоўтымі прамянямі, і я жоўтым яшчэ вось гэтыя ствараю вось гэтыя хреновіны. Вось, дарэчы, я ўсё менш і менш, у меня ўсё больш і больш сумневу наконт гэтага газа канкрэтна, таму што не ўпэўнены, што ён штосьці дае мне, шчыра. Прям не думаю, што ён мне карысны. Вось, просто калі яго замяняць, то на што я магу яго замяніць у ленівым білдзе? Ды не вельмі на што. Я насамрэч думаю, споравы грыб у гэтым сэнсе больш карысны, там, калі лечуся, стварае яшчэ штуку. Шчыт мар можна было бы дадаць, але шчыт мар патрэбна пазбавіцца ад таго, што ў мяне ўжо і так ёсць. ChatGPT можна яшчэ спытаць. Ну, дык, вы разумееце розніцу паміж то, што я спытаю кагосьці, і мне дадуць адказ проста прамы, і я знайшоў. Я не знайшоў грыма. Нават калі у мяне будзе грым, і будзе ў гэтым лет, я грыма не знайшоў. Мне сказалі, дзе ён знаходзіцца, гэтая розніца. Просто калі, ну, так атрымліваецца, то як бы... Калі не хочацца, я думаю, што я магу даць рады з тым, што ў мяне ёсць. Калі я буду ўпэўнены, што я не магу даць рады, мне патрэбна дапамога, тады я буду карыстацца дапамогай.
Ну ты з 2 хп да іх дайшоў. Таму хутчэй папярэднія хвалі псуюць маліну. Ну, папярэднія хвалі справа ў тым, што там няма магчымасці лячыцца. То бок, калі не існуе магчымасці залячыць сабе ўсё здароўе там нейкім чынам не стоячы на месцы на платформе нейкай, то так і ёсць. Глядзіце, там проста хвалі атрымліваецца перад гэтым. Там цэлы набор хваляў, дзе нет магчымасці. Просто няма магчымасці лячыцца. Давайте хвалі паспрабуем палічыць. Просто адчуванне, што пасля іх, ну вось поўнай камбінацыі гэтых лётаючых пачвар, гэта канец. Ну тыпу там будзе яшчэ хто-небудзь і ўсё, і канец. Першая хваля. Гэта другая хваля. Будзем лічыць, што гэта другая хваля. Я не ведаю просто, што тут за хвалю лічыцца. Третья хваля. Четвертая хваля. Пятая хваля. Чат у меня зник. Это была это пятая хваля, так? Я не сбился зараз. Ай. Ой. Это была шостая хваля. Ну, зараз. Я просто не ведаю, мне лишить вось кожны раз, калі гэтыя штуки раскрываюць ці не. Я, блин, збіўся, чат. Патрэбна, каб хтосьці лічыў, таму што гэта лута нейкая. Я тады яшчэ больш увагі губляю на просто падлікі. Ну, пауза. Дзякуй. Ненавіджу. Карацей, захоп геймпада, калі вы у стыме, у вас хутчэй за ўсё праблему няма. Калі вы на PlayStation, у вас праблему хутчэй за ўсё няма. Калі вы, ну, просто без нейкай... Просто у стима ёсць свая штука, якая перахоплівае ваш геймпад і робіць яго больш зручным у гульні. Зараз у мяне то працуе кнопка паўзы, то не працуе кнопка паўзы. Мне час ад часу я націскаю паузу, я у паніцы націскаю, ні халеры не атрымліваецца, мне прыходзіцца рэзка злавіць момант, калі я магу рвануць рукою да клавіатуры і націснуць escape. Вось такая вось, мякка скажем, пужаючая хрень. Я грошы фармлю на арэне? Не, я спрабую дурнем стаць. Бойка шалёная, так. Гэта дадатковы контент, не абавязковы, і мы яго па сутнасці робім. Я просто ждаю атрымаць сабе калізей. Это не спыняючаяся бойка на 10, казалі 17 хваляў, по-моему. Хваля адпачынку. Я уже не буду лічыць, потому что я разумею, что лічыць складана. Ну, типу, лічыць просто прям жесть. Мне мозгов не хапаю. Кидаю клавиатуру геймпадом. Ну, вось, мягко скажем, самое надежное. Взять да кидаться просто. Я вось думаю, это самое. Узнагарода-то невялікая там, але мы ўжо і, ў прынцыпе, як бы гульня-то пройдзена. Так? Што нам яшчэ робіць-то? Акрамя як тру канцоўку атрымліваць. Я жадаю яшчэ тую браму блакітную паспрабаваць данесці. Наконт блакітнай той брамы, яна па сутнасці працуе такім чынам, ну, як я вызначыў. Нам патрэбна знайсці дадатковае здароўе. Дадатковае здароўе гэта блакітныя такія, ну, маски, скажем так, у нас з'яўляюцца наверх нашага бягучага здароўя. Вось, які з ім нюанс-то?
Яго можна атрымаць альбо з амулета, альбо калі прынесці з гэтых самых, там жучкі ёсць спецыяльныя такія блакітненькія. Які нюанс, аднака? Аднак з гэтым ёсць не ўсё так проста. Так, зараз. Можаш неяк дзесьці згубіцца вось так. Ага, дзякуй. Ёсць. Ёсць там нюанс. Справа ў тым, што калі вы губляеце гэты здароўе, то вы яго як бы і губляеце. То бок вы сабралі гэтых жучкоў і... Так. Так. Ты мінус. Ты мінус. Як вы здзяўбалі. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Прырываюць, блін, банші, вось у чым праблема. Так, павучкі, не забівайце яго, ён нашае здароўе. Наше халявное здароўе. Блин, забілі. Мне просто не дадуць магчымасці... А, не, вось нормально прылячыўся. Ё-моё. Так. Раз, два. Не хапіла на яшчэ один. Оп. Раз, два. І льотаючи зараз. Это готово? Это готовы? Ай! Это готовы? Так, чат, я прям максимум концентрации. Максимум концентрации. Так. Оп. Хоч сюди. Мінус гэты. Блін, кожны раз забываюся. Не-не-не-не-не. Не-не-не. Поспею порячиться? Криху поспею. Это есть. Раз. З гэтымі чэламі не атрымаецца парэчыцца, трэба вось так зрабіць і вось так зрабіць. Готово. Лячыліся яшчэ на одну. Дадзім мелкім нашим пабіць іх. Ну, яго апошняга. Хоць трошки яшчэ здароўя будзе. Ай, не дал рыбок. Так. Готовы.
Лячыцца. Раз, два. Готово. Перапынак, чат. Глядзім. Так. У мяне не здалося з Uncharted і геймпадам Xbox. Так, ваш геймпад падтрымліваецца гульнёй, але ў гульні мы будзем вам выдаваць падказкі на кнопкі клавіатуры і ўвогуле рухаць сцэну так, што вас угойдае. Ну, я не ведаю, дарэчы, мне просто я у Uncharted гуляў толькі на тым самым, ну, на PlayStation, таму я не ведаю нават, таму што магчыма, так, я паверыў у такое. А ён набыты ў Steam, так? Просто у мяне адваротная фігня, у мяне зараз гэта сама, у мяне геймпад гэта, блин, першыню так зачапіўся. У мяне, блин, дайте палячыцца. У мяне геймпад зараз DualSense, якраз такі PlayStation-аўскі. Так, у мяне адваротна, я як бы гуляю то, што не зусім можа быць прям разлічана, што гэта будзе канкрэтна гэты геймпад. Таму што гульня выйшла тады, калі PlayStation 5 яшчэ не было. А ё-моё. Да ё-моё. Не. Да, 3 здароўя. І я не тое націснуў яшчэ. Усё, каб здак гэты чат. Я гэта не перажыву просто. Можна забіць. Ну, я кажу. Так, Steam. Ну, я бы разлічваў, што Steam будзе плюс-мінус нарм. Але пытанне, я не гуляў у эксклюзівы Sony на кампе ўвогуле. Ну, я не ведаю. Я адчуваю, што я стаміўся, чат. І, Крызей, гэта вам не просто так. Таму зараз мы будзем скончваць. Таму што прям не халеры сабе адреналіну. Вось, я думаю, што так, з лётаючымі штукамі, якія там кампаньёны яшчэ, з імі можна было бы лёгка, яшчэ прасцей, было бы яшчэ прям прасцей. Самае складанае, што я пакуль бачу, гэта вось тая фаза, дзе мы куды дабіраемся, там доўга няма магчымасці прызямліцца на зямлю, каб палячыцца. Дабрацца туды на вялікай колькасці здароўя, тое яшчэ выпрабаванне само па сабе, але можна, канешне, сканцэнтравацца на тым, каб захоўваць здароўе, а не забіваць ворага. Ну, тыпу, максімальна. Паглядзець канкрэтна, можа быць, пераглядзець стрым, зразумець, дзе паттерн канкрэтна, які момант таго, я зараз спрабую думку скласці, а я ўжо стаміўся. Канкрэтна, дзе я больш за ўсё губляю здароўе перад тым, як у мяне будзе магчымасць палячыцца перад... Я думаю, што багамолы насамрэч усё ламаюць. Багамолы прям жесть нейкая, просто лютая. Я ледзь выпраўляюся пасля багамолаў, і потым, калі ў мяне там ёсць магчымасць падлячыцца, я падлечваюся на максімум, але потым зноў пачынаецца гэтая хрень, таму што там лётаючы пачваркі і не даюць проста прызямліцца. Я думаю, я губляю літаральна на палётах з мелкімі хреновінамі. Вось там асноўнае здароўе сыходзіць. Хвалі палічыць. Ну, хвалі, блин, палічыць шчыра, я прям не ведаю, як іх лічыць нармальна. Гэта можна палічыць толькі на запісу, альбо калі ты не гуляеш, таму што мозг і так заняты. Так, добренько, давайте чат. Я передаю вас далей. Колизей, не холера вам не просто. Все ж таки, я думал, что... Просто я чуў гісторыі про Колизей, але я такі думаю, ну, добра, будзе складана. Прыходжу на першую хвалю, увогуле з першага разу робім. Другую там нешта, ну, не другую, а другую складанасць мы робім з другога, трэцяга раза. Ну, карцей, не той, каб мы напружваліся. А тут раптоўна прям моц. А навошта іх лічыць? Каб ведаць, колькі да канца. Я не ведаю, колькі яшчэ патрэбна гэтага марафона вытрымаць. Тыпу, можа быць, за імі вось-вось самы канец. А можа быць, за імі нейкая лютая хрень. Ну, тыпу, яшчэ, тыпу, палова засталася. Я не ведаю. Ну, я не ведаю, як тут хвалі лічыць. Вось, на Last Train Home адпраўляецца 500. Я бачу Ліл Зорку ў Геншыне. Давайте палецім да яе. А вам я жадаю добрага дня. Мы побачымся з вами заўтра. Заўтра мы маем Tavern Keeper, яна ўжо усталявана, адзінае, што не правяраў захоп, але думаю, што павінна быць усё ў парадку з ёй. Бо гульня адносна новая. Добренька, ляцім да Ліл Зоркі. А вам добрага дня, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. Побачымся.